Вітанки, вітанки. Вітаю всіх, вітаю Орегана і Дварксер. Вітаю. Сподіваюся, правильно прочитала. Я не пам'ятаю, як. Чому так. Здається, я вже читала твій нік, а мабуть не читала. Вітанки, вітаю всіх. На вертанні Драгауторка, божухна. Я не вірю, як ви до гэтага дійшли. Добре, насамрэч я трошки гэта соромлюся зараз показуватися. Вітанки района. Ось, просто я зараз подумала, блин, ось учора про мяне написаў Дэвбай, і ёсць шанец, што на гэтым стрыме ёсць людзі, якія сюды прыйшлі праз тэкст Дэвбая, яны зараз заходзяць, а тут Драгаўторак. Добренько, добра. Все. Калі Орегана кажа выходи, то кто я такая, каб сказать, ой, пробачьте, не Орегане. Ореган уже у нас святы чалавек. Зараз я акуляры схаваю. Я вось зараз гэтые 5 хвілін, што стрым ішоў, я яшчэ клеіла раснічкі, таму што я не паспела. Я забылася, як шмат часу гэта забірае. Добра, все. Дзень добры. Гэта вы зрабілі? Ці вы лічыце, што ваши лапкі былі выдаткаваныя на справу? Не, Дэвбай. Дэвбай, карацей, просто напісаў, дадаў мяне, карацей, Дэвбай зрабіў падборку не лепшых, а просто падборку каналаў у тиктоку, вось, і я туды увайшла, і вось ёсць шанец, што людзі прыйшлі сюды, магчыма, з Дэвбаю, а тут я такая па-за кантэкстам. Всім вітанки, привітанки. Так. Цікаво, ці ёсць у чаці людзі, якія былі на першым Драгаўторакі, то бок у 2022 годзе, першым і дагэтуль адзіным. Ну і так, усіх з месяцам прайду. Так бы мовіць, тэматычна. Я ввогуле, я спадзявалася, што лапкі набяруцца да месяцу прайду, і я змогу вось так заляцець з нагі. І яно атрымалася, з чым я нас усіх і віншую. Я насамрэч шмат каго не ўзгадалі. Яны не ўзгадалі Гомзіка, Лепуса, шмат каго. Трэба ім проста новую зрабіць, чыста гульнявы тикток. Але я вырашыла, ведаеце, не выёбвацца, таму што мяне туды ўключылі, і я вырашыла быць удзячнай. Так, Хэтхампер, вітаю. Так, з гэтай нагоды я раздуплілася і дадала новую ўзнагароду, таму можаце іх тэсціць. Я спадзяюся, што яны працуюць. А дзе Хэтхампер? Так, стопэ, дайце я паспрабую. І гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно. Гаўно. Як табе, Хэтхампер? Я спадзяюся, табе падабаецца. You better not kill the groove, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Oh, I know.
вылечивается, и все. Ты просто пригожунька, лепшая и самая классная. Ай, ты любила математику? Ну, слухай, ты моц. Каб любіць математику, гэта трэба быць сильной духом, я лічу. А я, до речі, я про матрицу нічога не пам'ятаю, лол. Я пам'ятаю, што мы, мне здаецца, вывучалі іх у каледжы, але я нічога не памятаю. Відаць, ну, я не карысталася гэтымі ведамі, таму ўсё. Слухай, якія інтэгралы, фу. Блин, якая музыка. Я інтэгралы не любила, я не любила гэтыя производныя. Ну, Усё любила, ой, клас. Напэўна, у цябе яшчэ і гэты чырвоны дыплом быў. Як это? Золоты медаль. Вітаю па-азерскі, а дзе твой старэйшы братка? Добра, і без яго файна. Блин, калі я так раблю, выдаецца, нібыта я голая. Так, Twitch, я апранутая. Я падтрымліваю дыскрымінанта. Я веру ў дыскрымінант. Гэтыя вашыя віеты, гэта ад благога, гэта ад д'ябла. Усе праваслаўна вырашаць усё па-хрысціянску дыскрымінантамі. У b у квадраце мінус 4ac мы верым. А чмурэты моц, і медаль, і дыплом чырвоны. А чаму з аспірантуры выгналі? А, добра, ну няхай сабе гуляе. Мы так удвоих побавимся. Але прывітанне перадавай, конечно. Ну я вось скажу, гэта моя улюбёная тэма была, потому что яна простая, і яна не патрабуе, ведаеце, папярэдніх аніякіх ведаў, там складаных формулаў і ўсяго, ну вось ведае, як квадраты знаходзяцца, як мінусаваць, як памнажаць, усё. Ну карані як знаходзіцца, усё, ізі. Таму я любіла гэтую тэму, ты ў яе ускокваеш там у якімсьці класе, я ўжо не памятаю, і ты адразу разумны. Табе вось трэба толькі ведаць формулы, тры штукі, як выглядае квадратнае гэта ўраўненне, як выглядае формула дыскрымінанта і формула каранёў. Всё, ты самы разумны і ахуенны. Всё. Таму і моя любімая тэма. А ўсё астатняе я не памятаю. Блин, вось гэтая песня супер у тэму. Я літаралі Слаці драг Барбі. Нарэчы, пакуль мы не пачалі. Всё, гэта апошняя песня, калі я любуюся сабой, і мы будзем гуляць. Напойчык. Сёння яна вот набыла сваё улюбёнае безалкагольнае піва. Буду піць яго з бакалу, таму што ну неяк у такім строі з куфля піць. Ну, ось звычайнага такое трошки спякотна. Будзе спякотна, напэўна, ён трошки пацячэ праз гадзіны-дзве. Прыкра, што я не паспела яго адфоткаць, але нешта я прыдумаю. На мяне просто ты тут маеш рацыю, Арыгана, на мяне вось зараз свеціць адсюль, дарэчы, зараз, карацей, я ж не пахвалілася. Гэта мне краш падарыў на дзень нараджэння. Кілайт. Ось.
А. Вось. І гэта ўсё, канешне, ад гэтага сапраўды трошкі спякотненька. Вы таксама можете збегаць, наліць сабе нейкі напойчык. Зараз будзем чыліць. У нас будзе, вядома, не трайхардаўскі стрым. Мы будзем проста чыліць і файна бавіць час. Ну, гэта праўда. Яму лёгка, ён проста дорыць мне нешта для стрыму. І ўсё, я задаволеная і супер шчаслівая. Ну, насамрэч, ён бачыў, што я на гэты кілайт. Я на яго заглядывалась, мы неяк былі ў краме ў Варшаве. І там быў цэлы стэнд усяго ад Эльгата. І там быў цэлы стэнд у выглядзе стрымерскага стала. І я ўбачыла гэты кілайт і падумала, блін, які ён класны. Я калі яго стаяла і глядзела, і глядзела, і глядзела, і калі ці краш запаліў мяне. Таму цяпер у мяне кілайт. Ведаеце, яшчэ, добра, яшчэ пафлекшу. Супер круто, што ён ад таго ж вытворцы, што і мой стрім-дэк, то бок такая вось панелька. Давайте покажу для тых, хто не бачыў. Вось такая панелька кіравання стрымом. І я магу з дапамогай, бачыце, кнопачак тут усё наладжваць. Вельмі, вельмі прышпільна сябе, ведаеце, адчуваю, нібыта я такая ўся ўжо прафесіяналка, што ў мяне ёсць спецыяльны пульсік, там тут свет. Гэта літаральна мой пакой, я тут сплю, але я прачынаюся, я гляджу, мне тут літаральна цэлая студыя ўжо, жэсць, з мікрафонам на штатыве, з кілайтам, тут з камерай, з маніторамі, жэсць. Дарасла, канец. Добра, всё, давайте паціху пераходзіць нарэшце да стрыма, а то я тут красуюся, хвалюся. Яшчэ будзе час, я нікуды не спяшаюся. У мяне мне завтра на працу не зранку, таму я магу сядзець тут усю ноч. Але я, напэўна, не буду. Разбярэмся. Так. Вось. Добра. Па традыцыі. Вы можете назіраць... Што мы бачым? О, алды, я думаю, зразумеюць зараз, што адбываецца, карацей. З чаго у нас пачыналіся стрымы, звычайна, па Dragon Age? З таго, што мы абіраем, за каго мы гуляем. Паколькі у нас стрымы такія рофельныя і эксперыментатарскі рандомныя, то і перад гісторыю, тут яе няма. Карацей, клас, расу, пол мы абіраем таксама абсалютна рандомна. Як бачыце, спецыяльна для гэтага зрабіла кола фартуны. І вось менавіта з ягонай дапамогай мы зараз высветлім, за каго ў нас будзе гэтае праходжанне. Такім жа чынам мы высветлілі, што наш Альгерт Айдукан быў ваяром, гномам са шляхетнай сям'і. Такім жа чынам мы высветлілі, што Білі Клёкавіч у нас ваяр мужчына. І цяпер... Ну, амаль, арэгана. Але, бач, у цябе зараз ёсць лапкі на тое, щоб накідаць карт-бланшу, і мы не забівалі Зеўрана і ўсіх, хто табе падабаецца. Ці спадабаецца, напрыклад. Я вельмі спадзяюся, што, ведаеце, калі нам трапіцца мужчына, мы будзем муціць з Дорыя нам, таму што... Happy Pride Month, таму што... Добра. На што вы ставіце? Я хочу вас трошкі яшчэ паінтрыгаваць. На што вы ставіце? Якія вашыя здагадкі? За каго вы хочаце, каб я гуляла? На Ружо. О, давайте яшчэ Мадонну ўключу.
А ружовый у нас вояр-эльф, чараўнік-чалавек і злодзей-чалавек. Што няблага. У кагосьці яшчэ ёсць нейкія пажаданні, так бы мовіць, маніфестацыю космас, каб космас вас пачуў і выканаў ваше жаданне. Таму што хтосьці, мне здаецца, калі мы гулялі першую драгонаву, хтосьці наваражыў гнома. Што, ніхто не хоча наманіфеставаць? Я вельмі хачу пагуляць за чараўніцу эльфійку, вось, ці за мага, чараўніка чалавека. Хачу ей роман з жалезным быком. Слухай, Пазерскі, гэта ачмурэнная ідэя. Я лічу таксама, што з жалезным быком мусіць быць дакладна толькі гей романс, таму што, іначай, гэта не цікава. Так, я згодна. Вось не хапае каджытаў. Жах. Яны занадта разумныя коцікі тут. Вось як сер Ланселат. Ён проста тусіць з Андерсом і забівае апантаных. Яму нармальна. Ну што? Добра, все. Я бачу, што больш ніхто не маніфестуе, таму зараз мы вырашым наш лёс на гэтае праходжанне. Божухна, як гэта вельмі адказны момант. Уф. Пагналі. Уф. Нешта цікавае. Толькі не тое, што я гуляла ўжо. Давай. Хто хацеў? Так, Пазерскі, у нас будзе гей-романс. Магчыма, у нас будзе чараўнік Кунары. Вось гэта, канешне, спалучэнне, жах. Мне здаецца, яны могуць. Калі не могуць, значыцца, мой касяк мы будзем перакідаваць. Давайце запускаць гульню. Уф. Мне здаецца, яны могуць, гэта гномы не могуць. У іх, так бы мовіць, вера не дазваляе, калі яны тру кунары, але гэта талвазготы, мы гуляем за талвазготаў, то бок за адступнікаў кунары, якія ўжо не тру, якія сышлі з-пад куну. Як будуюцца імёны ў кунары, а вось гэтага я не памятаю. Яны, мне здаецца... Так, стоп, не, там... Імёны ў кунары, калі яны звычайныя, у звычайных, вось у тру кунары, у іх няма імён уласных. Іхняе імя, гэта іхняя функцыя. То бок, напрыклад, у Стэна імя, гэта ягоная пасада. Усе ваяры, гэта Стэн. Яны ўсе Стэн. Вось, а вось ужо кунары, калі яны становяцца талвазготамі, то бок кунары не кунары, па-за кам'юніці, то яны, мне здаецца, абіраюць любое імя, якое ім падабаецца.
Блин, я киберпанк запустила, походе. Так, пробачте. Модератор гэта пасада. Вось цікава, у нас усе модератары гэта арыганы ці хедхантер. Чаму я запустила киберпанк на аўтамаце? Капец. Маніць мяне гэты кіберпанк, ён хоча, каб я пагуляла ў яго, але не кіберпанк, не сёння. Для цябе я ўжо была прыгожая кіберпанк, зараз чарга Драгонае з новым. Запускаецца яшчэ. Блін, я вось гляджу на камеры, яно нібыта выглядае не так жорстка, але ў жыцці гэта піпец. Вы бачылі, як выглядаю я ў жыцці? Жесть. Просто жесть. Блин, не, я же не на российской хочу гулять, блин. Ну, придется на российской, потому что я праз GeForce Now, как бы меня меньше лагало. Блять, я не хотела. Еще хоче код верификации, вядома. Хвилиночку. Эти Electronic Arts не дают спокойно гульню запустить. До речі, ви бачили вось гэту новую узнагароду со скрымером? Вы могли зауважить, что яна напрыканцы паўтарае Blue Screen of Death, то бок блакітны экран смерти, але там ёсць QR-кодик. Just saying. Магчыма, вам цікава будзе разглядаць гэты экран пры выпадку. О, вы чуєте? Гульня! Ура! Так, хвилинку. Я приберу Spotify. І я паспрабую гуляць на геймпадзе. Я не гуляла на геймпадзе гэту гульню, і мой брат прайшоў гульню на геймпадзе, таму я паспрабую гэта зрабіць на геймпадзе. Калі будзе не окей, то... Блин, а як гэта змяніць? This option can be only changed as if... Ты ён connected. А, трэба, калі гульня запущена. Блин, трэба перезапускаць гульню. Потому что у меня не быў уключаны ён у той момант, калі я запустила гульню. Я яго толькі-толькі уключила, добра. Не важно. Где там Spotify знову? Я думала, калі ты наладжваеш геймпад, то гульня запамінае, што у цябе геймпад, і яна не робіць выгляд, што ў цябе яго няма. Пасля. Але, відаць, я зашмат верыла у гэтую гульню. Добра.
Блін, знову код підтвердження, ви зусім ошалели. Мяне раснічка хоча збегчы, але я супраціўляюся. Давай, гульня. Ну, калі зараз не дасць з геймпада, значыцца будзем гуляць на клавамышы. Ось ён зараз клік to continue. Так, я спадзяюся, што ты ўсё адно бачыў мой ачмуральны контроллер. Controls. Супер. Клас. Confirm changes. Зараз я вырублю знову спотик. Всё. Вітанькі они былі, вітанкі. Як твои справы? Так, у нас быў кунары чараўнік. Значит, так, новая гульня. Ух! І кунары. Мужик. Блин, вот яшчэ вось гэтыя былі опцыі, я пра іх забылася абсалютна. Маг, вось бачыце, у нас ёсць маг. Мы будзем гуляць на кэжуале, таму што я кэжуал. Ось. Ось так у нас все выглядае. Ой, блин, прабачце. Спадзяюся, вашыя вушы ў ноль не адляцелі. Цяпер, вось бачыце, гульня нам прапановвае імпартаваць World State, то бок станцыю свету. О, дзякуй, дзякуй. Ну, гэта мне лапак накідалі на драгаўторак у драге, таму ось такое. Памер рагоў, блин, я не ведаю, магчыма, можна, але я не думаю. Шчыра, я ніколі не стварала кунары, таму я і не ведаю. Так, станцыю свету з 5 мая 2024. Гэта, напэўна, тое, што мы... Так, стрым быў... Ну так, ён быў 30 мая 2024. Значыць, усё на месцы, усё нормально. Погнали! Уф! Вітанкі, вітанкі, Міхась. Блин, я спадзяюся, тут графон на максімалках стаіць, а то я неяк не паглядзела, мы ж можаш самі дазволіць графон. Давай, погнали! Ідэальна, ідэальна. Всё. Ствараем пиздюка нашага. Блин, мне вось гэты чалік падабаецца. Давайте яго закастамайзім. Так, наш хлебчык. Наш цудоўны хлебушак. Блин, а як? Мне вось падабаецца выцягнуты твар у хлебчыка. Няхай такі будзе. Давайте он будзе цёмны. Цёмны такі іржаны хлебчык. Артыкул на Девбай — гэта проста падборка тиктокераў у беларускім тиктоку.
і мяне туды дадалі. Мне нават неяк няёмка, таму што там ёсць Рудзі, малаток, які там херачаць класныя штукі. Там ёсць Надзея, якая робіць агляды гульняў, і мяне да аглядаў гульняў дакінулі, а ў мяне няма там аглядаў гульняў у тиктоку, у мяне там мемы і часткі маіх стрымоў. Нават трошкі, Ну там не стрымеры, а гулявы тикток. О! Так, гэта, спадзяюся, супер графоністы у нас графон. Слухайте, давайте я выйду. Я хочу праверыць, ці у нас супер графоністы графон, і потым мы зноў распачнем. Таму што я хочу быць пэўная, што вось мы зараз можам наладзіць усё як мае быць, каб было. Ці пагляджу. Вось у нас медіум. Вы чаго? Ашалелі. Я на ультрах хочу гуляць. О! Вось цяпер зажывем. Будзе, канешне, займальна. Калі хтосьці тут здавбаю. Але я вось адразу падумала пра гэта. Вось, уявіце, прыйшоў чалавек першы раз да мяне на стрым, а тут чыста дароўкі. Так, кунары мах. Тут яшчэ апісанне, што паслядоўнікі вельмі жорсткага рэлігійнай філасофіі кунары з'явіліся як прыліўныя хвалі на поўначы Тэдасу 300 стагоддзі таму. Ты талвазгод. Кунары, які адрокся ад куна і ніколі не жыў у землях кунары. Ты зарабіў сабе месца у Валакас, сярод наймітаў Валакас, як мах, у якога вельмі, ёсць сялякія магчымасці, бла-бла-бла. Гэтыя магчымасці сярод тваіх людзей зрабілі бы цябе рабом. Не, гэта ўсё адно нават сярод наймітаў гэта зрабіла цябе рабом, бля. Не, гаўно. Што тут гаўно, што там гаўно. Всё. Вось гэтая картка, бачыце, з гэтым драконам, гэта значыцца, што мы імпартавалі кастомны World State. Паехалі. Дзе ляця? Ад кун, мабыць, мы і адмовіліся, але ад куна не. Ад такога мы адмаўляцца не будзем. Дорыян ці жалезны бык? Вось у чым пытанне. Ці Дорыян, ці жалезны бык? Блэквелла мы не разглядаем, вядома. Іў. А вось Дорыян ці жалезны бык. Мне здаецца, калі я не памыляюся, канон, гэта калі ты не раманціш ані Дорыяна, ані жалезнага быка, усё скончыцца тым, што яны будуць разам. Я маю на ўвазе Дорыян і жалезны бык. Вось, што мне падабаецца ў трэцяй частцы, што персанажы могуць пачаць сустракацца адно з адным, кшталту, што ты не ў цэнтры ўвагі, што калі ніхто не замуціць з табой, то у персанажаў не будзе ніякага персанальнага жыцця. Добра, мы хацелі зрабіць іржанога хлебчыка. Ось такога. Ось такі от. Вось, цяпер я проста бачу вось гэта мяняю, гэты комплекшн, а нічога не мяняецца кшталту, што гэта было. А вось цяпер мяняецца. Вось адразу бачна, што графон. Няхай будзе з гэтымі радзімачкамі, таму што, хлебчык жа ж. О, колер вачэй. Тут, назуміцца нам мы не можам больш.
О, няхай будуць нейкія белыя, прышпільныя. Будзем не такія, як все. Хаця гэтыя штукі, ну, як колер вачэй, яшчэ можна больш дакладна наладзіць бы. О! Рогі! Так, давайте глядзець. Пазалочаныя. У Mass Effect 3 таксама такое есть? Я не ведала. Я не гуляла ў Mass Effect. Ну, у першы гуляла трошки. У другі, у трэці не. Гэта круто, калі так. Так, арыгана. Якія рожкі нам падабаюцца? Ну і не толькі арыгана. Якія смол. Які смол. Глядзіце. Давайте я вам так буду пакуль паказваць, каб было вам больш бачна. Хі-хех. Вось гэта хлеб-кірпіч. Вайбы хлеба-кірпіча. Цагліны. Што гэта за какаху замест валасоў? Трэба нешта прышпільнае больш будзе зрабіць. Блін, столькі рогаў! Я нават не ведала, што тут такое. Ачмурэць. О, нават ё адзін рог. Ну не. Гэта, напэўна, замест фрызуры. Усё. О, блін, без рогаў. Ну не, гэта не тру. Мы што, Стэн нейкі з першай часткі без рогаў? Тут мы дэман. Блін, гэта кайфы. Тое, што ўсе пачынаюць адзін аднаго рамансіць. Гэта класна. У тым сэнсе, што ты не знаходзішся вось... ты не галоўны ў гэтым сусвеце, і што свет не рухаецца вакол персанажа, гэта прышпільна. Ну, рогі трэба. Няхай будуць белыя валасы, яно кантрастуе так прышпільна. Мы нібыта Геральт, але рагаты. Глядзіце, ну. Блін, так складана абраць гэтыя рогі. Столькі клёвых рогаў. Блін. У нас абсалютна, ведаеце, стрым кашмар нейкага апантанага хрысціяніна, які зараз заходзіць, мы ствараем нейкага дэмана і сядзіць нейкая драг-квін з фонам з вясёлкавым сцягам. Жах. А што, калі гэты стрым глядзяць дзеці? Блін. Ой, д'ябал, ты зайшоў у файны момант. Залецеў з нагі, вітанкі. О, а мы будзем д'ябла ствараць? Прыкра, што тут няма чырвонае скуры. Ось тут даволі д'ябальскія рогі, шчыра кажучы. Але мне і гэтыя падабаюцца, яны як угал. Блін, у нас ён воін, то бок, мабыць, яму трэба браніраваныя нейкія рогі. Вось, яны браніраваныя, клас. Давайте пакінем у такія. Во, клас. Кайфы. Трэба пакідаць браніраваныя, я лічу. О, барада. Не, ну клас. Ось я у гэтым сэнсе зайздрошчу мужчынам, у тым сэнсе, ну і вось людзям, у якіх ё барада, таму што барада, канешне, гэта дроч, я разумею, што калі яна табе не падабаецца, трэба там вось завісачыць, там трэба яе галіць свой твар, але, блін, гэта ж такія дадатковыя магчымасці для кастамізацыі. Ты кшталту захацеў, зрабіў сабе вось такія вусы, зрабіў бараду. Клас!
А я не ведаю, хто такі Рафаэль з Baldur's Gate 3. Блін, вось гэтыя вусікі мне падабаюцца, такія кшталту клас. Мы прышпільны. I just hope I can help. As long as the job gets done, I don't care about the rest. As long as the job gets done, I don't care about the rest. You leave me no choice. I just hope I can help. Блін, ну я не ведаю нават. Everything you've heard, completely true. Мне падабаецца гэта вось больш нізкі голас. Мне падабаецца. Давайте яму вушкі паболі зробім, що гэта будзе у нас эльфам. Блін, я ўжо забылася, як працуе гэты рэдактар. Я калісьці яго вось літаральна цалкам вывучыла, калі стварала сваю персанажку. У меня была персанажка падобная дужа на мяне. Ну, я люблю ствараць персанажаў падобных на мяне, таму што, ну, гэта прышпільна, ведаеце, калі твой персанаж на цябе падобны, ты нібыта ў гульні. Ага. Блін, ну ён такі у нас хлебчык, але, ну, не афылак нейкі, вельмі прыстойны. А, у тебя не расце. Ну, такое здараецца, гэта праўда. Ну, затое глядзі. Затое ё плюс, што табе не трэба яе галіць, таму што ё людзі, у якіх яна вельмі хутка расце, а ім яна не падабаецца, гэтая барада, і ім прыходзіцца ўвесь час яе галіць. А табе вось атрымліваецца, што ізі і не трэба. Ежу хаваць у барадзе. У крашы, калі ў яго барада, ён калі есць, у яго часам на вусах застаецца ежа. Так бы мовіць, на потым. О, мне вось гэтая форма падабаецца. Клас. О. Не, было нормально. О, брыві. Найс, вось броўкі. Не-не, яе трэба галіць, яна проста інакш выглядае жудасна. Яна плышала. Блін, ну спачуваю тады. Гэта ж атрымліваецца ні туды, ні сюды. Капец. Спачуваю. Горша ад абедзвюх сітуацый. Лепей, калі яшчэ вялікі ўсы, бо іх можна потым абсмактаць. Ось гэтыя радасці мужчынскія. О, раснічкі, няхай. Раснічкі у нас будуць. О, мы можам вось наладзіць яму вочы больш дакладна. Давайте ружовенькія, просто таму што просто таму што я магу. Ха-ха-ха. Можна адно аднаму вусы абсмактаць. Зайздрасць. Ось у мяне няма вусоў, каб іх хтосьці абсмактаў. Ось цікава, сапраўды, напэўна, хтосьці камусьці абсмактвае вусы. Ось такі нос. Нормально.
Нам трэба яго больш-менш прыстойным зрабіць, каб была матывацыя гуляць, каб гэта быў стрым не на адзін раз. Рогі. Блін, ну, канешне, уявіце, два кунары рамансіць адзін аднаго. Але я, канешне, вось гэтае пытанне у нас не на рандоме. Я гэтае пастаўлю на галасаванне. Я пагляджу, каго можа рамансіць кунары, таму што з кунары не ўсе могуць рамансіцца. Але дакладна Дорыян і Жалезны бык рамансіцца з кунарай, і Жозефіна таксама. Даступныя. Наконт астатніх я не ведаю. Не, няхай сам адросціць і смагчэма. Ага, і на дапамогу прыйдзе Дорыян. Будзе трэцім. Блін, ну тут, мне здаецца, усё больш-менш. Мяне... Хаця не, во, яшчэ нават больш класна. Всё. Больш не буду мучыць яго. О, шнары. О, няхай гэта будзе. Найс. Вітанкі, вітанкі, вітанкі. Так, у нас сёння тэматычны стрым. Давай я покажу. А, не тое показываю. Зараз. Вось. У нас сёння драга-аўторак. Драга, потому что драга-нага. И потому что драг-мейкап. Драг-квін. Вітанкі. До рэчы, у цябе ўжо скончыліся іспыты, ўсё? Ты вольны чалавек? Я бачу, ты у твітары знову актыўнічаеш. Ось. Показываю. Ты уладковаешься в музей кота? Ты в курсе, что ты живешь моей марой? Ачмуреть! Ля. Па-першае, я віншую цябе з тым, што ты нарэшце вольны чалавек. Гэта ачмурэнна. Ачмурэнна. Я вельмі шчаслівая за цябе, што нарэшце гэты стрэсовы перыяд скончыўся, і ты можаш уздыхнуць спакойна. Усё супер. І спадзяюся, што цябе возьмуць у музей кота. А! Клас, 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 клас. Ось гэта жыццё. Каго, калі не цябе? Так, давайте мы наробім трошки мейкапаў, тому што без мейкапаў жыццё не тое. Дзе там ружовенькая? Мы, калі што, мы зможам потым усё пафіксіць, змяніць, таму што ў мяне тут гэта чорная крамаць, як гэта называецца, лакацыя. Карацей, усё нармальна. Усё пад кантролем.
Найс. О, я ще й з розмову по-білоруську. А, клас, клас, клас. Так. Укажу, гэта будзе несправядліва і няправільна, калі не возьмуць у музей кота, таму што каго, калі не цябе? Ты ідэальная кандыдатура. Мне вось падабаецца, звычайна у рэдактарах усё выглядае больш-менш прыстойна, а ў гульні гэта будзе проста капзда. Ну, я спадзяюся, што больш-менш нармальна будзе. Давайте не губляць надзею. Ну всё. Глядзіце, які прыгажун. Які просто секс ходячим. Ты мини-коточка. Ну и что мини-коточка? Мини-коточек не хочет брать? Так, як заховать? А, accept changes. Імя. Ось, важное. Нам треба імя. Мужчина у нас просто топ. Дзяўчына, з якой я размаўляла, сказала, што бухгалтэры удакладняць пра аплату сёння завтра па тэлефону. Ну і зноў. Ой, я спадзяюся, што з файнымі навінамі. Так, імя. Самае галоўнае імя. Без вас імя не прыдумваляецца ніколі. Таму давайте прыдумляць імя. Абадон. Абадок. Эбібок. Ой, імя. Ой. Аржан. Ну, Лявон Артурович будзе занадта. Не. Блин. Вітанки, Донда Бідон, до речі, вітанки. Мабуть, Самсон Самасуй. Так бы мовіць, адразу яго зарадзіць на патрэбнае дзеянне. Ой, не туды ціснула. Давайте будзе Самсон Самасуй. Эй. Гей. А, вось, rename. Самсон. Базик. Ён не злодзей, ён протагоніст. Самсон Самасуй. Класс. Давай, Самсон. Павуки! Ура! Травмы, ПТСРы. Не только психичные.
Tell me why we shouldn't kill you now. Сабу The треба conclave is включити. destroyed. Everyone who attended is dead, except for you. Конклав, скажи мне, что... Скажи мне что-небудь, каб я не забила тебе просто зараз. Конклав знішчаны, усе былі, усе мёртвыя, усе, акрамя цябе. Ой, скрымер не спрацаваў. Так, давайте я з тэлефону запушчу яго. Хвіліначку. О, давайте я сторы закину, калі я ўжо тут. Давайте зраблю сторыс для Твича. Готово. Погнали. Я боюсь, што нам так не атрымаецца заспідраніць. Гэта будзе занадта проста. Так, менеджер трансмісіі, напэўна. Вось я бачу чат. І... Скрымер. Найс. Так, на Твічы ёсць сторыс. Я пра іх увесь час забываюся, але яны, паходзе, дапамагаюць проста прыцягваць увагу. Калі, напрыклад, я час ад часу заходжу на Твіч, проста паглядзець, хто онлайне, чыста каб на фончык уключыць. І калі я гэта раблю з тэлефона, то сторысы дапамагаюць. Ну вось, тады мне гэты чалавек высвечваецца ў стужцы вышэй. І проста ты нібыта так на сябе ўвагу лепш звяртаеш, і гэта нібыта файны інструмент прасоўвання, проста я ім не карыстаюся. Добра. Блін, я не ведаю, які у нас будзе характар, каго мы будзем адыгрываць. Так, трэба, напэўна, знову рандоміць. Хаця, напэўна, тут мусіць залежыць ад таго, каго мы будзем рамансіць. Таму давайте будзем зараз пакуль што нейтральнымі, а потым, пасля гэтага стрыма, я адразу пагляджу, хто у нас ёсць у опцыях, каго мы можам парамансіць у якасці кунары мага. І тады ўжо будзем ад гэтага адштурхоўвацца, таму што, ну, гэта галоўнае. Каб у нас было ўсё на персанальным плане файна, вядома. Мы ж не дзеля ратавання сусвету гэта ўсё робім, правда? Што за рамансіць? У тым сэнсе, з кім мы будзем муціць, з кім мы будзем кахацца, таму што гэта ж такі агульны Dragon Age, гэта ж не толькі пра бойкі, пра ратаванне сусвету, яшчэ і пра каханне. Курысу! Мур-мур-мур, вітанку, курысу! Мяу-мяу-мяу! Дзякую вялікі за то, што застаешся ў кацінай сям'і. Дарэчы, а вы бачылі новыя эмоткі? Я ж яшчэ эмоткі дадала. І сярод новых эмотак эмотка, якую мне падарыла курысу на дзень нараджэння. Вось. Мяу-мяу-мяу. Я насамрэч, я вось гляджу на яе, такая думаю, блін. Паходзе, трэба курысу заплаціць, каб яна мне зрабіла эмоткі. Яны такія прыгожыя. Нават хочацца сабе на юзерпік паставіць, капец. Сёння я драг-квін. І табе пакажуся. Так бы мовіць, з месяцам гонару. Ну вось, бачыш, я калі глядзела відос Рудзі на стрыме, я ж пра гэта і казала. Ёсць людзі, якія любяць тактыку і бойкі, а ёсць я, такія, мы не вычварэнцы, мы таксама валідныя фанаты Dragon Age, якім трэба вось гісторыя і раманы, каханне. Вось гэта ўсё. Ну, гэта падарунак, проста я гляджу, яны такія прыгожыя. Ну, у цябе тое, што ты малюеш для маркі, для сябе.
Прабачце. Я занадта шмат жестыкулюю для мікрафона, жесть. Ну, крыцей я ажно задумалася. Паходзе, трэба будзе зарплаткі падумаць. Я трошки зараз бомжую, тому што я сабе купіла новы тэлефон і трошки разышлася з класнымі штукамі сабе да дня нараджэння і зараз трошки на бюджэце зараз. Добра, давайте будем маўчаць. А, мы ж в дайсы можем кидать. Добра, наступным разом. Explain this. I can't. What do you mean you can't? I don't know what that is. Or how it got there. You're lying. We need it. Вітанки, Раліф, вітанки, дякую вялікі за скринку з котянятами. Дякуй. Вітанки, котянятки, вітанки, Раліф. Такі асмол. Мур-мур, мяу-мяу. А што вы сёння стрымілі? Я ніяк не паглядзела, як справы. Чаго сёння цікавага было? Мы вось толькі распачалі праходзіць Dragon Age Inquisition. Вось я сёння ў драге, як абяцала. І ганяем у Dragon Age. Нам рандом вось зараз вызначыў, што мы будзем гуляць за мага Кунары. І вось мы стварылі яго, і зараз толькі ў нас першая катсцэна. Ой, клас! Навіначка атрымліваецца. Як яна? Што і як? Як уражанне? Добре. І що зараз? So what happens now? Do you remember what happened? How this began? I Ці ти remember пам'ятаєш, що running. було? Як гэта пачалося? Я пам'ятаю, And then што штосьці бегла за мной, а потым убачыў спадарыню, but then як яна цягнулася да мяне, а потым I will take him to the rift. ідзі у лагер Ліліана, я пакажу яму разрыў. what did happen? Я згодна, на сябе не павінна быць шкада, але Will be трошки easier to show you. будзе прасцей паказаць табе. Але я трошки гэта перабаршыла. А што там за гук? Музыка была? Так, разрыў робіць пш. We call it the breach. Ля, ну мы сексі, канешне. It's a massive rift into the world of demons that grows Гэта разрыў larger each вялізна. passing time. It's not the only such rift. Just the last. Уваход карацей для дэманаў у наш сусвет. Гэта не адзіны разрыў, але This найвялікшы. one did. Unless we act, Гэта было the зроблена breach may grow выбухам. until it swallows Нам- the world. І гэты разрыў будзе расці, пакуль ён не паглыне сусвет. Each time the breach expands, your mark spreads, and it is killing you. It may be the key to stopping this, but there isn't much time. Шторазу, калі гэты разрыў расце і шнар на тваёй руцэ, і гэта забівае цябе. Але, магчыма, тое, што на тваёй руцэ, можа быць ключом для нашага ратунку. Ясна, цікава ў гэтай гульні. Напэўна, не мусіць быць нічога. Блин, ну я спадзяюся, што цябе не забаняць. Будзе, ну, не сцішыць хаця б. Ты можаш зараз праверыць, калі ў цябе ўжо стрым скончыўся, ты можаш праверыць, ці сцішыла цябе. Баняць цябе дакладна не будуць, але можа запіс быць сцішаны.
Ну, гэта трошкі не так працуе, на жаль. Пярсцёнак не спрацуе. You say Yep. it may be the key. To doing what? Closing the breach. Whether that's possible is something we shall discover shortly. It is our only chance, however. Блін, треба сабу yours. ўключыць. Дарэчы, я вось не запыталася, на якой мове вам больш камфортна будзе, таму што я зараз уключыла на англійскай, але я магу ўключыць на расійскай, я не ведаю, ну, на беларускую мову дакладна не перакладзеная гульня. Вось, і каму як будзе прасцей. Я ва ўсялякім разе першыя кат-сцэны я ведаю амаль што на памяць. Вось, таму я паспрабую перакладаць больш-менш, але далей не ведаю. Так, я згодная, у мяне такое было таксама, што не адразу блакавала, а хаця б там праз пару гадзінак працаваў гэты бот. Вось. Ну ты можаш пакуль што паспрабаваць захаваць яго, проста экспартаваць на YouTube і застанецца незаблакаванае. Ты думаеш, што я вінаваты? You still think I did this? To myself? Not intentionally. Ненаўмысна. Clearly went wrong. Штосьці стопудова пайшло не так. А калі я не вінаваты? And you are Ну our only suspect. хтосьці вінаваты, а ты наш адзіны This is the падазроны. only way. Калі ты хочаш даказаць, што ты не вінаваты, гэта адзіны шлях. Маіх запісаў на ютубе даўно няма. Усіх ці яны зніклі, ці што ў мяне я выклала учора запіс з апошняй часткай праходжання Сібіры. Я проста лінавалася зрабіць гэтыя вокладкі, таму што ў мяне не было настрою, сіл на гэта. Вось я у нядзелю, напэўна, ўсё ж такі знайшла сілы, час і зрабіла, таму там нешта выйшла ў панядзелак. Вось. Усё нармальна. Я проста... Мне не было сіл. Будзе, усё будзе. Хутка напрыканцы тыдня выйдзе запіс з падрыхтоўкі да гэтага стрыма, а напэўна запіс вось гэтага будзе праз тыдзень. Усё нармальна. Д'ябал. Добра, што ты не Касандра. Хаця, вось тое, што ты напісаў, гэта літаральна тое, як думае Касандра. Гэта праўда такая. Всё адно, я бачу, ты там побач стаяў, всё, вінаваты. Чалавек знайшоўся. Добра. Што мы адкажам? Вось тут варыянты, канешне, маюць сэнс, значэнне, але давайте чыста ляснем. Што у нас тут? Двоечка, значыць, першы варыянт. Найс, пагналі. Ніхто не будзе кідаць карт-бланшы на іншыя варыянты. Там варыянт першы, калі я магу дапамагчы, я дапамагу. Варыянт другі, ці калі я дапамагу, гэта мяне выратуе. І трэці варыянт, ці ў мяне ўвогуле ёсць выбар. Вось. І Дайс нам кажа, што у нас першы варыянт, то бок благародны. Калі я магу дапамагчы, я дапамагу. Ну, літаральна, Касандра. Яна. Я зараз на сябе паглядзела, просто хацела праверыць, ці у мяне яшчэ бліск застаўся на вуснах. Я паглядзела на сябе ў люстэрка, блін. Ну, вось я гляджу на тое, што у мяне оверлэй, і, праўда, на камеры, вось гэта выглядае файна. Я цяпер разумею, як гэта працуе, таму што вось здалечыні на камеры, ну, нібыта нават слэй, але ў жыцці матка боска. Варыянту такога няма, канешне. Мы зараз у безвыхаднай сітуёвіне. Таму... I understand. Then О, Касандра падабаецца. Whatever it takes. Яна падабайку цісне.
They have decided your guilt. Яны вырашылі, што ты вінаваты. Гэта ім патрэбна. Яны скарбяць па Жустыне, вялікай маці царквы, вялікай капланкі царквы, якая ўсіх аб'яднала, але цяпер яна мёртвая. Добра. Вось, але нам цяпер трэба думаць не пра сябе, нам трэба думаць пра ўсіх, які яна. Будзе суд, я большага абяцаць не магу. Where are you taking me? Пайшлі, гэта недалёк. Непадалёку. Мы зараз запыталіся, што ты хочаш мне паказаць. Але давайте я аўдыо, напэўна, тут ось сабы. Вось сабы будуць усе, і у нас, давайте я у навушніках, таму някая будуць навушнікі. Ну, яна амаль што інквізітарка. У яе тут ёсць, яна сікер, то бок яна шукальніца, шукачка. Ну, карацей, у яе яна таксама ўваходзіць у суперсакрэтны ордэн, і раней гэты ордэн сікераў, ён быў таксама часткай інквізіцыі раней, таму яна амаль. Всё, ідзем. Нам трэба ісці да гэтага разрыву. Ось, глядзіце, Слэй. Якія мы, а? Ага. Адкрыйце брамы, мы ідзем у даліну. Вось мапа. Вось нам потым сюды. Ну, можна і так сказаць. The pulses are coming faster now. The larger the breach grows, the more rifts appear, the more demons we face. Прыступы здараюцца. Прыступы зараз здараюцца часцей, і разрываў становіцца ўсё болей. Everything farther in the valley was laid waste, including the temple of sacred ashes. I suppose you'll see soon enough. Дай дагаварыць, дай перакласці крацей. Зараз мы запыталіся, як увогуле мы далі рады выжыць. Касандра кажа, што мы выйшлі вось менавіта з гэтага разрыву, і ў нас за спіной стаяла нейкая жанчына. Але невядома, што гэта за жанчына. Вось. Але ўсё, абсалютна ўсё разбурана, і разбураны храм свяшчэннага праху. І гэта той самы храм свяшчэннага праху, які мы былі ў першай часткі, калі мы былі Альгердам Айдуканам. Калі вы памятаеце, гэта тое самае месца, дзе мы потым выконвалі пазлы, дзе мы знайшлі урну свяшчэннага праху, які быў патрэбны Эрлу і Амону, які мы не зганьбілі, не спаганілі. Вось, менавіта ў гэтым месцы адбываўся гэты канклаў. Гэты канклаў, ён мусіў сход, гэты мусіў вырашыць канфлікт між магамі і храмоўнікамі, таму што, як мы памятаем, вы не памятаеце, я ж не прайшла другую частку на стрыме, скончылася ўсё тым, што сярод магаў і храмоўнікаў пачалася вайна.
Вось, і вялікая капланка царквы, яна вырашыла стаць пасрэднікам у перамовах між імі, сабраўся вось гэты канклаў і ад магаў, і ад храмоўнікаў, але хтосьці ўсё ўзарваў, вось, і зруйнаваў апошні шанец на вырашэнне мірнага гэтага канфлікту, на нейкае ўрэгуляванне. Вось, і капланка мёртвая, усе, хто ўдзельнічаў, мёртвыя, акрамя вось нас. Stay behind me! Так, мем з Якубом Колесом. Так, хвилинку. Ось. Ну, погнали. У нас танцуючий маг. А! It's over. Що скончилося? Drop your weapon. Кинь свою Now. зброю. Зараз. У нас ёсць варыянты цяпер. Мы можам сказаць, што нам увогуле не трэба гэтый посах. Мы можам пагадзіцца, можна сказаць, што яна мусіць нам давяраць і што нам трэба гэтая зброя. На-на-на-на-на. 4 варыянты до 20. Блин, что там выпало? Я тебе и замотать могу, ну. 14. Дякую, вялікі. 14 гэта you need to trust me. Ты мусіш мне давяраць. Дякую. Ну, няхай будзе. Поехали. If you're going to lead me through a demon-infested valley, you'll have to trust me. Give me one reason to trust you. Because my life is on the line. Яна сказала, дай мне хотя бы одну причину, по якой я мушу тебе You доверять. don't need a star, Мы отказываем. but you should have one. I cannot Таму protect што ад гэтага залежыць маё жыццё. Яна кажа, так, добра, табе не I трэба should гэты remember посах, you agreed але unwillingly. табе ён спатрэбіцца. А пасля яна сказала, што Take ўсё ж these таки, potions. і мне ў прынцыпе Make a note трэба what you will face. памятаць пра тое, што ты At the forward camp. сам Right. пагадзіўся пайсці са We are мной. on our own for now. Вітанкі, вітанкі! І... Давай табе покажу. І табе покажу. Где там? Слей. Слухайте, у меня пілка скончилась, давайте я зараз по пілку яшчэ зганяю. Хвилинку. Зараз уважила.
Все, я вернулась. А, дякуй. І... О, Мегапозерський, вітаю, Мегапозерський. Як погуляв Кіберпанк? Значит, це так, Twitch, я нагадываю, гэта безалкогольное, я нават показать могу. Гэта безалкогольное вавельскі пиво Green Lemon. Все, як я люблю. З лимончиком. Гэтая піўка я яшчэ не каштавала ніколі, вось зараз я яго і затэшчу. Ну я зожніца. Правильно казаць, залажэшніца. Вітанкі, Джек Блэк, вітанкі. Блин, смачно. А, класс. Кайфовое. Все, знайшла место для яго. Добренько так погуляв, це цудоўна. Гэта я ухваляю. Все, Юка попила. Гэта пакрасавалася. Можна ісці далей, гульню гуляцькаць. Так. Ой. Мне, конечно, мейку на вачах столькі, што яны ужо ледзь моргаюць. Погнали далей. А, я сабу включила, файно. О. А, я ж не залутала демонаў. Дарэчы. Трэба залутаць демонаў. Ага. Яны тут не лутаюцца. Где ты там зараз у Киберпанку? А, вой. Я забылась. Инвентар. Армор. Watch out! If we flank them, we may gain the advantage. Ля-ля-ля-ля-ля. Я побегаю. И шо? А! Курва. Добре. Добре, что яны на Кассандру кидаюцца, тому что яна воін. Яна ваяўнічка, і яны бачаць у ёй пагрозу. А ува мне яны пагрозу, ну не тое, каб дужа бачыць. Тому что я ўсяго лишь толькі смол маг, чараўнік. Што я ім зраблю? От, яшчэ. О, квест з піралісамі, гэта ўжо канец, ці толькі першы квест іхні? Гэта твой першы раз, ці ўжо не першы раз, калі ты гэты квест праходзіш? Хачу пытаннішкі задаць. Ага. Ой, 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 да. Так, так. На. На.
Все. Золото нам. Яно спотребиться яще. Другий квест. Ага. Мені просто цікаво. Я не пам'ятаю, гэта ўжо другі квест, дзе ты робіш вось выбар наконт таго, ці казаць ім, ці не казаць, што адбываецца. Я у сваім праходжанні я нічога не сказала ім. Я вось не ведаю, што будзе, калі сказаць. Потому что я просто шчыра, я сцыканула, тому что, ну блин, тое супраць чаго. Ну, карацей, тое, што робіць з гэтымі піралісамі, тое, што робіць, занадта крутое і моцна. Я ўсяго толькі хлебчык, смол, хлебчык, ві. Мне туды лепш не есці, яно мяне захавае. Авой. Всё, на, я кажу. І табе на. На. Кассандр, ти мене не дуже обороняєш ніяк. О, видите, бачите, застаються сліди. Хе-хе. Круто. Мяне такія штуки дагэтуль уражваюць. Абодва разу казаў, дык і што было далей тады? Ну, мне цікава. Я не той, каб хачу праходзіць яшчэ раз. Ці да цябе прыйшоў хтосьці і даў, ну, штосьці. Карацей, ці ён стаў мэрам пасля гэтага, ці не стаў, ці іх забілі. Рылі цікава. Я ўсё яшчэ планую неяк у вольны час прайсці. Ну, перапрайсці па другім разе і пабачыць, што будзе. Але цікава. We're getting close to the rift. You can hear the fighting. Так, ми... You'll see soon. We must help them. Мы наближаемся до разрыву. Мы можем ужо пачуць гукі бойкі. Хто б'ецца? Ты хутка сам усё ўбачыш. Мы мусім ім дапамагчы. Вось мост, які зламаўся. Всё, бежим. Ты чаго? Хутчэй, пакуль новыя не з'явіліся. Што ты зрабіў? Я зрабіў нічога. Усё зрабіў ты. Я зачинив гэтую штуку, як? Whatever magic opened the breach in the sky also placed that mark upon Та... the wall. I theorized the mark might be able to close the rifts that have opened in the breach's wake. And it seems I was correct. Meaning it could also. Вітанки з ЗТП DC. Вітаю Катіним клубі. Сподіваюся, тобі тут сподобається. Яйка. Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever.
Varric Tethras, rogue, storyteller, and occasionally Varric. welcome tag along. Коротко, што адбылося. Яйка сказаў, і он ужо прадставіўся, напэўна, ён прадставіўся, яго клічуць Солас. Солас сказаў, што ён вырашыў, што калі гэтая штука на нашай руцэ, яна яна неяк звязаная з разрывам, гэта значыцца, што яна зможа яго і закрыць, і ён меў рацыю. Вось. І яшчэ Варык прадставіўся. Ну, Варыка мы ведаем, ён вось сказаў, што я весь такі класны. Злодзей, расказчык і яшчэ час ад часу незваны госць. Можам яго запытацца, ці ён з царквы. Are you with the Chantry, or... Was that a serious question? Technically, Гэта I'm a сур'ёзнае prisoner, пытанне. just like Ну, тэхнічна I brought я... you here to tell your story to the divine. Clearly, Я that is no longer палонны, necessary. як і ты. Yet, here I am. Lucky for you, considering current events. Касандра сказала, што Варыка прывялі, каб ён апавёў гісторыю Жустыне, то бок вялікая капланца. Але зараз ён ужо, відавочна, не патрэбны, таму што капланкі больш няма. І, дарэчы, тая гісторыя, якую яна хоча, каб Варык распавёў, гэта гісторыя пра Білі Клёкавіча з папярэдняй гульні. Можам яму сказаць, прыемна пазнаёміцца, файны арбалет, і што зараз? Што мы яму скажам? Зараз, што нам скажа Дайс яму сказаць? Можам яму сказаць, файны арбалет. Нас адразу Варык будзе ў нас ціснуць падабайку за гэта, таму што ён любіць Б'янку, свой арбалет. Карт-бланшаў не будзе. Я зразумела, мы ўсе любім Варыка тут. Дарэчы, у нас у праходжанні, калі вы не забыліся, нас вырашыў рандом такім чынам, што мы, Білі Клёкавіч не сябруе з Варыкам. Таму цікава будзе, калі мы пасябруем з Варыкам. That's a nice crossbow you have there. Найс как. Isn't she? Bianca and I have been through a lot together. You named your crossbow Bianca? Of course. And she'll be great company in the valley. Absolutely not. Your help is appreciated, Varric, but... Have you been in the valley lately, Seeker? Your soldiers aren't in control anymore. You need me. My name is Solus. Next door, I am pleased to see you still live. He means I kept that mark from killing you while you slept. Карацей, Солас... Прабачце, мне показалася, што смешна будзе. Солас нас трымаў у жывых, пакуль мы спалі, і нас гэты шнар на руцэ, ён нас забіваў. Солас нам дапамагаў цалкам не адкіснуць у гэты момант, не адлецець у іншы свет. Карацей, пакуль мы ляжалі, адкісалі, Солас нас лекаў. Вось. Вось гэта яйка. Соласа мы не зможам рамансіць, мы можам паспрабаваць, вядома, але Соласа можа рамансіць толькі... Карацей, Соласа можна рамансіць толькі жанчынай-эльфійкай. Вось у яго такія густы. З усімі астатнімі ён не захоча мець аніякіх спраў. То бок... Мы можам проста... Канешне, спрабаваць, але ў нас не будзе ніякіх шансаў. Ты штосьці ведаеш пра гэтую метку? You seem to know a great deal about it all. Like you, Solus is an apostate. Солас Technically, all адступнік. mages are Зараз apostates, усе Cassandra. магі My адступнікі travels allowed Касандры. me to learn much of the То бок, faith, яны far па-за beyond the царквой. experience of any circle mage.
I came to offer whatever Ён help I can кажа, give што to the ён breach. вандроўнічаў па цені, то We бок are all doomed паралельным regardless of сусвеце origin. духаў, таму ён шмат пра гэта ўсё ведае. І таму ён вырашыў дапамагчы усёй гэтай кампаніі, таму што зразумеў, што калі ёй не дапаможа, то сусвету канец. Ну, добра. Що ми йому откажемо? 2. Добре. That's a commendable attitude. Merely Файний a настрой. sensible one. Although sense appears to be in short supply right now. Cassandra, you should know. The magic involved here is unlike any I have seen. Your prisoner is a mage, but I find it difficult to imagine any mage having such power. Understood. We must get to the forward camp quickly. Солас каже, што тая магія, якую ён бачыць, гэта такога ён яшчэ за ўсё сваё жыццё ні разу не бачыў, нягледзячы на тое, што The road ahead is Самсон We must маг, move quickly. такой эмоцыяй не валодае звычайна ніводны маг. Вось, нам трэба вяртацца. Ну і Варк сказаў, што Б'янка, яна заахвочаная вельмі, заінтрыгаваная. Таму што мы зараз будзем зноwu біцца з дэманамі, вядома. Пагналі. Вось у нас зноwu ёсць партыя. Бачыце? Клас. Вось, мы можам пераключацца на іншых. Можам быць Кассандрай. Можам быць Яйкам. Так, чарадзейны рой, вы просто паглядзіце. Які ён, Толькі вусы свецяцца у цемры. Demons ahead. Ось, дэманы наперадзе. Так. Вось у нас ёсць тактычная камера, якая так трэба тым, хто любіць тактыку. Напрыклад, арыгані. Так. Яго не ўзялі, таму ён і выжыў. Добра. Нам трэба, каб Кассандра ішла наперад, вось з гэтым херачылася. Не, яна няхай вось на сябе звярне ўвагу. Солас вось гэтага чаліка няхай марозіць, а Варык страляе па гэтым чаліку. Всё, поехали. Класс. Лутанем усё тут, вядома. Срэбрны бранзалет. Віскучы мядзведь. Гайварок пусти. Прыкра, што я не магу патушыць гэтае вогнішча.
При тым, што ў мяне, дарэчы, ледзяныя атакі з гэтым посахам ўсё адно. Все, мы все ўзялі. Ну куды ты па вогнішчу, Варык? Божухна. Ну слухай, я баюся з тым, што ў мяне гэтая адзнака на руцэ, і калі я буду ссаць, то яно таксама будзе гарэць агнём, лепш не рызыкаваць. Мы ж не ведаем, што з намі зрабілі гэтыя ўсе прышпілы магічныя. Нам увогуле туды ісці. Зараз падняцца па лесвіцы. So, are you innocent? I don't remember what happened. That'll get you every time. Should have spun a story. That's what you would have done. It's more believable and less prone to result in premature execution. Варик каже, запитався, ці ти, дик ти не виноваты, ці виноваты? Ми відказуємо, ми не виноваты. А Варик каже, ну тоді тобі треба було придумати хоча б нейку історію, тому що у таким чином тебе хоча б не так хутко казнять. І Кассандры гэта не спадабалася. Так, у нас Варик. Я буду гуляти трошки у тактику, щоб Оригані подобалося. Було цікаво назирати. Поехали. А, вось яшчэ гэтая пачвара тут ё. Так. О, і ты тут. Кассандра, алло, ты не допрацовываешь. I hope Liliana made it through all this. She's resourceful, Seeker. We will see for ourselves at the forward camp. We're almost there. Так, Кассандра сказала, я спадзяюся, Ліліяна змагла праз гэта ўсё прабрацца. А Варик кажа, што яна 100% гэта змагла зрабіць. Гэта, дарэчы, тая самая Ліліяна, якая была нашай спадарожніцай у першай частцы. Another rift! We must seal it! Quickly! They keep coming! Help us! Так. Яшчэ адзін разрыв. Нам трэба яго як мага хутчэй закрыць. Таму што яны сыходзяць, гэтыя дэманы з разрыву. О, пагналі. Ізі.
Все, і у нас level up. Мы можем... Так, во что мы будем с вами мацеваться? Давайте я так само зраблю зараз кола. Потому что у нас есть вось шторм. Хотя я могу просто дайс кинуть. У нас есть шторм, інферно, зима і дух. Я б хотіла, напевно, штосьці зв'язане ось со штормом, воно виглядає пришпільно, але давайте ляснем. Ви можете зараз знову ж використати карт-бланш, коли вам нешта хочеться. Але зараз буде вирішати дайс. 14 чи 16, блін. Я сляпая. 17. 17 гэта значыцца зіма. Толькі калі хтосьці з вас не вырашыць скарыстацца карт-бланшам. Мне што вы імі зусім не карыстаецеся. Нават не цікава. Нешта ў мяне завісла на кампе, але богема ў прыгожай позе. Гэта я сваім носам у камеру полезла, каб паглядзець. А вось табе яшчэ прыгожая поза. Калі ў цябе адвісне, будзе проста плечка. Добра, будзем, значыцца, браць зіму, паглядзім, як яно гуляецца. Драг Мэрилін. Я драг Мэрилін кшталту Монро, ці гэта хтосьці інш. Так. Все, схавайся, дайся, калі ласачка. Ты не трэба. Все. На месца. Блін, гэта насамрэч я не імкнулася да такога луку, але я цяпер разумею, што, напэўна, вось праз фрызуру, праз гэты топ, вайб сапраўды ёсць такі. Блін. Ты маеш рацыю, нешта такое. Клас. Добра, бярэм зіму. І няхай вось будзе гэта тут замарозка. Лёрн. Всё. Скарысталіся поінтам. Open the gate. Right away, Lady Cassandra. We're clear for the moment. Well done. Whatever that thing on your hand is, it's useful. О. Лут. Во, Ліліяна, бачыце? Вось і яны. У цябе атрымалася, гэта канцлер Родеры. Я ведаю, хто гэта. Як вялікі канцлер царквы, я загадваю, каб гэтага... Каб яго прывезлі ў сталіцу і казнілі. А вось яна кажа яму, ты мне смееш загадваць? Я вышэй па рангу. Але
загадчыца мёртвая. Таму цяпер трэба знайсці таго, хто будзе за яе, іначай, ну, ўсё будзе прасранае. Ліліяна так, яна не падобная да сябе. Вось. Яна падобная кшталту трошкі на тое, як яна выглядала ў першай частцы з яе арыгінальнай фрызурай. Вось. Але, канешне, слухай, прайшло 10 гадоў з часоў першай гульні. Мінула 10 год, то бок Ліліяна, яна ўжо пасталела. Яна не наіўная, маладая прыслушніца у царкве. Яна цяпер увогуле супер-мега-шпіёнка. Вось, не абы хто. Таму яна трошкі, напэўна, не падобная да сябе. Што... Так. Тут яны нас абмяркоўваць, мы можам запытацца, што наконт разрыву? Ці... Дык, аказваецца, ніхто не галоўны. І трэці варыянт. Я, дарэчы, стаю вось тут, ака. Што мы адкажам? 1. Дык што наконт разрыву? Калі у вас няма іншых варыянтаў, вядома. Вось адразу бачна, д'ябал сышоў гуляць у нейкія свае гулькі, таму што ён не абірае за лапкі самыя жорсткія варыянты. Добра, кажам, што наконт разрыву жопы? Isn't closing the breach the more pressing issue? You brought this on us in the first place. Гэта ты ва ўсім вінаваты, кажа канцлер. Our position here is Адступаем, We can stop this before шукачка. it's too late. Усё, няма ніякай надзеі. Яна кажа, у нас яшчэ є надзея. Ён кажа, няма надзеі. Яна кажа, нам трэба прыйсці да храму. Our forces can charge as a distraction while we go through the mountains. Карацей, ёсць два... We lost contact with an entire squad on that path. У нас ёсць два варыянты, як трапіць у храм. Праз горы ці больш працяглым, але больш бяспечным шляхам. How do you think we should proceed? Што, на твою думку, мусім зрабіць? Так. Now Ты you're asking me what I think. запытваешся мяне? You have the mark? And you are the one we must keep alive. Since we Давайте cannot кинем agree on our канцлера own, разлом. Ой, файна было б. Так, нам трэба зараз высветліць, якім шляхам мы ідзем. Мы ідзем, мы можам пайсці разам з ваярамі. Гэта працяжлы шлях, але даволі бяспечны. А мы можам пайсці праз выспы, праз горы. Не, праз горы, карацей. Выспы гэта не тое. Праз горы. Гэта больш хуткі, але небяспечны шлях. Каментары. Я вось нават зараз дай скідаць не буду. Каментары, давайце. Гледачы. Што мы думаем? Хедхампер за горы. Трэба хадзіць канём, я лічу. Канём гэта куды? Гэта як? Я ў гэтых адказах не адчуваю ценяў. Іх няма. Тут няма ніякіх адценяў. Тут літаральна ты ідзеш гэтым шляхам ці гэтым шляхам. Літарай Г. У нас тут вся гульня літарай Г.
конь у горы не пролезем. Хаця, калі там нармальны шлях, можна і на коні. Я не ведаю. Мне здаецца, у сваім звычайным праходжанні я ішла праз горы, але я не ўпэўненая. Дык што? Хедхампер кажа, мы ідзем у горы. Джек Блэк кажа пра літару Г. Гэта, значыцца, таксама горы, напэўна. Ну, значыцца, больш ніхто ў чаце меркаванне сваё не выказаў. Таму, значыцца, у нас 2 супраць 0. Атрымліваецца, ідзем у горы. Ідзем у горы. Пагналі. Карацей, могуць быць ахвяры. Праз гэта таму, што ваяры, яны будуць выкарыстаны як... Карацей, ваяры будуць увагу ад нас адварочваць. Будуць ахвяры. Калі мы пойдзем з ваярамі, то загінуць тыя, хто ў горах. Балраг. Ясна, ясна, ясна. Табе хочацца балрага. Ідзем. Use the mountain path. Work together. You all know what's at stake. Liliana, bring everyone left in the valley. Everyone. On your head be the consequences, Seeker. Усе наступствы на табе, шукачка. Як скажеш, кайфалом. Ну, идем. The tunnel should be just ahead. The path to the temple lies just beyond it. What manner of tunnel is this? A mine? Part of an old mining complex. These mountains are full of such paths. And your missing soldiers are in there somewhere? Along with whatever has detained them. We shall see soon enough. Ось, карацей, мы ідзем праз старыя шахты. Шукаем ваяроў, якія тут згубіліся. Атрад. Мы, нагадваю, ідзем у храм. Храм свяшчэннага праху, дзе мы былі ў першай частцы. Ось. They can take you. Все. О, лут. До речі, можна ж засейвитися. Дайте я заховаюся.
А то гэтая драгонага, самі ведаеце, страшна. Давай, Солас, ты у нас будешь атрымліваць усё. А. Усе пиздюлины твоя. И... Всё. Всё тут такое померзлое. Guess we found the soldiers. Все, ми знайшли That вояров. cannot be all of them. Але гэта не могуць быць усе. Our priority must be the breach. Unless we seal it soon, no one is safe. I'm leaving Солас that to кажа, Dr. што Nari friend here. нашим прыярытэтам мусіць быць усё адно разрыў. Нам трэба дабрацца туды як мага хутчэй. І Варык кажа, што а гэта вырашаць таму нашаму сябраку Нары, які у якога зараз гэтая метка. А вось шалікі. Lady Cassandra! Lieutenant, you're alive. Just barely. Всё. Ой, пачвара страшэнная. Чужы. На разрыв. Sealed, as before. You are becoming quite Закрыты, proficient at як і this. раней. У цябе Let's файна hope it works on the атрымліваецца. big one. Давайте спадзявацца, што спрацуе на вялізным. Thank the Maker you finally arrived, Lady Cassandra. I don't think we could have held out Дзякуй much longer. творцы, ты нарэшце прыйшла, Касандра. Мы б не здужылі вытрымаць болей. Prisoner. Then you... Яна кажа, гэта ўсё дзякуючы нашаму палоннаму. Палонны, значыцца, ты... А шо я? А не шо? Гэта двойка. Гэта было варта рызыкнуць. Вось што мы кажам. Добра, варта рызыкнуць. Якія мы благародныя, матка боска. Аргана кажа, дала добра, ну. Дзякуй вялікі. It was worth saving you, if we could. Then you have my sincere gratitude. The way into the valley Подякували. behind us is clear for the Да. moment. Go while you still can. At once. Quickly, let's move! Всё, погнали. The path ahead appears to be clear of demons as well. Демонов Let's на hurry дорозі before нема. that changes. Давайте поспешаемся, Down the покуль ladder. гэта не That's the змянілася. way to the temple. Все. Уніз па сходах, гэта наш шлях до храму. А, блядь.
Упс. Давайте. Ну, роги мне перешкоджают по сходах спускаться. So, holes in the Fade don't just accidentally happen, right? If enough magic is brought to bear, it is possible. But there are easier ways to make things explode. That is true. We will consider how this happened once the immediate danger is past. Вось Варак задае правільнае пытанне, што але разрывы ў завесе яны не здараюцца самі па сабе. Усё ж такі, калі хтосьці хацеў узарваць канклаў, ёсць значна больш простыя спосабы гэта зрабіць, чаму хтосьці вось так запарваўся. І Солас і Касандра сказалі, што гэта зараз не прыярытэт, разбярэмся пазней. Але ён задае правільнае пытанне. Вось што камусьці гэта было трэба. Вось настолькі так запарыцца, каб гэта зрабіць. О. Вось The месца. Temple of Sacred Ashes. What's left of it? That is where you walked out of the Fade. And our Вось тут нас soldiers found you. знайшлі. They say a woman was in the rift behind you. Ось яны знову кажуць пра жанчыну, якая была за намі, і ніхто не ведае, хто гэта быў, што з жанчына гэта была за нашай спіной. Гэта нагадваў храм свяшчэннага праху, дзе мы былі ў першай частцы. Вось ад яго нічога не засталося. Ось тут божухну. Ну, ёсць трошкі Хелгена, сапраўды. Ось тут, вось, бачыце, божухну. Тое, што засталося ад людзей, якія былі тут. Жах, жахлівая смерць. І мы сярод гэтага ўсяго нейкім чынам выжылі. Так, давайте нам інвентар і гэта... Не. Гэта для Касандры. У нас шалом з'явіўся. Гэта для яе. А цмок дзе? Будзе яшчэ ў гэтай агульні цмок. Ну, не Алдуін, вядома. Не Алдуін. Вось ён, галоўны разрыў. Breach is a long way up. You're here. Ой, яна нас знайшла. Liliana, have your men take up positions around the temple. This is your chance to end this. Are you ready? Гэта твой шанец усё скончыць. Ці ты гатовы? Ці мы гатовыя? На 6 падобна, буду лічыць, што гэта 6. Просто скажы мне, што трэба рабіць. У нас першы варыянт, я паспрабую, другі варыянт. Ці я ўвогуле змагу датуль дастаць, і трэці дасягнуцца, і трэці проста скажы, што рабіць. У Варака дэкальтэ не мёрзне? Ну не, ну ты бачыла, які ў яго тут усё валасата, яно грэе.
Яно грэе яго. Мусіць быць нармальна. Просто скажы, што рабіць. I'm assuming you have a plan to get me up there? No. This rift was the first, and it is the key. Seal it, and perhaps we seal the У breach. іх няма Then плану. let's find a way down. And be careful. У нас няма варыянту да відзення, таму што калі мы скажам да відзення, яна скажа саюнара і лясне. О. Bring forth the sacrifice. What are we hearing? Тут нейкі guess. голас. The person who created the breach. Голас кажа пра нейкую пра час перамогі і пра ахвяру, пра тое, што нясіце ахвяру. Мы можам скокнуць уніз, але звычайна скок уніз. Давайте пройдзем па шляху, які падрыхтавала гульня. О, бачце, глядзіце, што адбываецца. Чырвоны лірыум. Чырвоны лірыум гэта галоўнае. You know this stuff is red Так, lyrium, так. Seeker. I Ось, see it. Варык заўважыў. But what's it Чырвоны doing? лірыум гэта галоўны драйвер сюжэту ў другой частцы, таму што Whatever you do, лірыум, я нагадваю, гэта тое, адкуль чэрпаюць сваю моц магі, гэта вось і гэта іхняя крыніца маны. Вось менавіта з лірыум робяцца вось гэтае зелья маны і крацей. Звычайна лірыум ён блакітны, але ёсць чырвоны лірыум, гэта вось херовы лірыум, таму што ён больш моцны, але ад яго вар'яцеюць. Все зходзяць з глузду. І вось тут, калі ёсць недзе чырвоны лірыум, гэта значыцца ўсё гаўно. У другой частцы ўсё скончылася ў тым, што вось у Кірквале пачалася ўся гэтая заварушка, якая потым перайшла на ўвесь сусвет з бойкай між магамі і храмоўнікамі, таму што у магаў было тое, што зводзіла іх з глузду, гэта вось храмоўнікі, якія не давалі ім спакою і вольнага жыцця. І у іх з'яўлялася ўсё больш спакусы перайсці на бок тых, хто займаецца магіяй крыві, каб звольніцца і займацца ўсімі забароненымі практыкамі. А у храмоўнікаў у гэты час яны таямніча, іхняя галоўная жанчына, у ёй увесь час у рыцара камандора Мередыт увесь гэты час у яе быў чырвоны лірыум, і яна праз гэта паступова таксама сходзіла з глузду. Карацей, у яе ўсё было пра ўладу, і ўсё такое, яна нібыта была за ўсё файнай супраць усяго благога, але яна з'ехала з глузду, у выніку з'ехалі з глузду ўсе ў гэтым горадзе, і магі, і храмоўнікі, і не засталося ўвогуле аніякага нармальнага боку, і гэта ўсё перакінулася на ўвесь свет. Вось. То бок херовая штука гэта чырвоны лірыум. Будем облизывать? Не ореганы. Мы не будем его облизывать. Хатьфу, мы не такие. Мы не такие ореганы. Мы таким не займаемся. Фу. Вось. Кажа гэты голас. Трымайце ахвяру. Потым жанчына крычыць. Хтосьці дапамажыце, і Касандра кажа, гэта голас вялікай капланкі. О, у меня таксама баліць рука. Але не тая. That was your voice. Most Holy called out to you, but Капланка, яна клікала нас. Вось яна. What's going on here?
Бяжы, пакуль можаш. Нас перашкаджаюць. Забі кунары. You were there. Ты быў там. Хто там быў? Was this vision true? What are we Гэта seeing? была I праўда? don't Я не remember. памятаю. Echoes of what happened here. The fate Гэта leaves. рэха таго, што This rift is адбылося. not sealed, but it is closed, albeit temporarily. I believe that with Гэты the mark, разрыў the не rift can be закрыты opened, канчаткова, and then але sealed properly and часова. safely. Мы... However, opening the rift will likely attract attention from the other side. That means demons. Stand ready. Карацей... Нам трэба стабілізаваць гэты разрыў, я зразумела. Але калі мы яго зачапаем, то адтуль палезе ўсялякая гаўна. Давай. О! Демон гонору? Ся святом демон гонору! А! Добре, погнали, Віца. Бачите? Гэта літаралі. Гэта Дэймон Гонору. Ну я памятаю, як яны выглядаюць, таму гэта... Пачакайце. Нам трэба належная музыка. Прабачце. Я занадта ляснута. Зараз. Дзе Леді Гага? Дзе тут Born This Way? Нам трэба. Загадзя, прабачце тыя, хто глядзіць гэта на ютубе, хутчэй за ўсё вас сцішыць зараз. Ну, усё гэта... Все, што адбываецца, музыку сцішыць зараз Twitch, але калі што, вы проста ўключыце сабе на фон Леді Гага Born This Way і вы атрымаеце гэты самы experience. Пагналі. It doesn't matter if you love him or capital H-I-M. Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all superstars. She rolled my hair, put my lipstick on.
you're awake, I swear. Ось гэта, конечно, кат-сцена у вас была. Ой. Добре, зараз я виключу Spotify. Два. Давай глядеть, что там за два. Ага, значится... Ось мы прачнуліся, і наша служка, добра, служка спужалася. Каже, я не ведала, што вы прачнуліся. Першы варыянт. Усё файна. Другі варыянт. Чаму ты баішся? Трэці варыянт, дзе я? Адразу да справы. Мега па-азерскі кажа другі варыянт. Гэта лепшы варыянт, каб атрымаць адказы. Вось якія эмацыйныя адрозненні ў гэтых адказах. А тут яны, бачу, яны не пазначаюцца. Але першы гэта нібыта благародны. Хаця, насамрэч, мы проста атрымаем розныя адказы. Вось і ўсё. Тут няма эмацыйных адценняў. Тут з гэтым у гэтай гульні такога менш, чым у другой частцы. Кшталту менш, ось, кшталту чыста класны адказ, вясёлы адказ, злы адказ. Тут такога менш. Тут шмат усё адно, але такога менш. Вось бачу, тут проста гэтыя стрэлачкі. Проста атрымаеш розныя адказы на свае пытанні. Хаця, мне здаецца, яна адкажа на пытанне. Добра. Не будзем мы кідаць здайс, таму што мега па-азерскі прыйшоў і выказаў меркаванне. Давайце яго на меркаванне улічым. Кажа 2, няхай будзе, атрымаем адказ на гэтае пытанне. Будзе разнастайнасць. Why are you frightened? What happened? Чаму ты боишься? Што атрымалася? I said the wrong thing. I don't think so. Всё няправільна, я сказала нешта I дрэннае. beg your forgiveness and Я your blessing. прашу I am прабачэння. humble Я servant. просто You're back in служка. Haven, my lord. They Ты... say you saved us. The breach stopped growing, just like the mark on your hand. Карацей, разрыв перастаў расці, як і пазнака на нашай It's all anyone has talked about руцэ. the last 3 І цяпер days. яна нас кліча нашым лордам. То бок мы цяпер не хер з гары, а мы нейкая паважаная асоба. Мы вось закрылі гэты разрыв, ён перастаў расці, і цяпер нас паважаюць. Лорд Самсон, не абы хто. Хутка зможам і запіскі пісаць. І запіскі брацца. Добра. Шо у нас по адказу? 1. Дык значыцца, мы ў бяспецы. Гэта таксама, бачыш, гэта варыянты без адцення. Проста розныя. Тут варыянты. Значыцца, мы ў бяспецы. Другі варыянт. Яны задаволеныя мной. І трэці варыянт. Дык і што далей? Яны кшталту розна, але так, яны прывядуць да аднаго. Хто? Яны. Яны ў сэнсе тыя, мы ж палонныя былі. Мы не лорд, мы вось кшталту, мы палонныя. Я нагадываю, мы палонныя, таму задаволеныя людзі, якія лічылі нас забойцай і ўсё такое. То бок гэтыя людзі, яны задаволеныя намі. Вось хто яны. Я тут занадта рофлю, напэўна, за сюжэтам не атрымліваецца сачыць. Then the danger is over. The breach is still in the sky, but that's what they say. I'm certain Lady Cassandra would want to know you've wakened. She said, at once. And where is she? In the Chantry, with the Lord Chancellor. At once, she said. Так, Кассандра сказала паведаміць ёй, калі мы прачнемся адразу. Таму яна пабегала казаць адразу. Наш лут. Яна вось прынесла эльфійскі корань. Ось тут назіранне за намі. Што мы тут ледзь жывыя, карацей.
Ну что, давайте парадный строй зараз апранем. Ось, бачите, у нас тут всякие классные штуки. О, во. Так, ну нам треба бути, мені здається, трошки. О, глядите, які. Ага, о. Ось гэта пригоже. Ось гэта вся зброя, ну я думаю, нам треба бути так, ми ж тут сексі. Кшталту, ось гэта все даспехи, гэта за тое, што у мяне Game of the Year Edition, то бок у мяне усе дапаўненні. Гэта бонусы. Ну, гэта амаль латекс. Вось гэта самае латекснае. На жанчынах гэтая зброя ўвогуле выглядае проста абсерціся можна. Проста, блин, у мяне... Раней у мяне былі, напэўна, скрыны нават з маёй персанажкай ось у гэтым. Гэта адвал усяго. Проста клас. Ну, і так, мені здається, даволі годно виглядає. О, ви просто поглядіть, який пан. Ага. Гачий строй, так. До речі, гэта сапраўды гачий строй. Блін, я ж, калі мы гулялі ў першую частку, я вось думала пра гэты строй. Я, магчыма, нават казала, што ў інквізіцыі ёсць строй, які ідэальна пасуе. Блін, вось ён, сапраўды гачий строй. Дайте я включу краша. О, можна гачу включить. Ось. Дякую, великі орегано. Ще крашу включу. Где? Блин. Boy next door. Все, теперь можно идти. Ось, глядзіце, як усе нас вітаюць. Бачыце? Гэта ён, гэта прадвеснік Андрасте. Кажуць, што калі ён сышоў з цені, сама Андрасте была за ягонай спіной. Мы не мусім яго не мусім перашкаджаць яму. Цяпер мы святы. Гэта ён спыніў разрыў ад таго, каб ён павялічыўся. Чаму леді Касандра трымала яго ў кайданах? Яна, мне здаецца, усё мусіць ведаць. Гэта ўсё складана. Што можа быць складаным? Яго благословила сама Андраста. Chancellor Audrey says that their charge wants nothing to do
That isn't Chancellor Roderick's decision, sister. Канцлер Родерик кажа, што царква не хоча мець нічога агульнага з гэтым Кунары. Most of the Grand Clerics died at the conflict. А, Who will lead us now? Andraste didn't have Grand а ёй адказалі, гэта не ягонае рашэнне. Expect us to be like Мы святыя. Так. Someone must. Карацей, мы знову гуляем у Cult of the Lamb. In peace, Herald of Andraste. Ідзі з мірам, прадвеснік Андраста. Що, ми зараз у церкві, ось. А ось, хі-хі. О, ось гэта адна з песняў, частка песні света для тых, для памерлых. О. Вы зусім з глузда з'ехалі, калі яго трэба прыцягнуць да Валройо, і няхай яго судзіць там тая, хто стане наступнай капланкай. Яны сруцца наконт нас. I do not believe that. That is not for you to decide. Your duty. Ён кажа, што я тут камандую, а не ты. Твая праца служыць царкве. А яна кажа, што не. Ты тут не галоўны, ідзі ты ў сраку. І яна мае рацыю, ён не галоўная ні разу. Увогуле, на чале гэтай царквы мусіць быць жанчына. Тут такая традыцыя, што у андрасціянскай царкве галоўныя жанчыны, а ён увогуле. Карацей, ён не са сваім гэтым гендерам не трапляе. Ніякай роўнасці. Йоу, фемінізм. О, мяне Бірыл. Так, пачакайце. Бірыл кажа, што хоча зрабіць фотку. Хто я такая, каб казаць не? Так, вы зараз трапіце ў мой Бірыл. І тут я такая. Хоба. Хоба. Не, ну блин, чекайте, не падабаецца здымак, давайте яшчэ раз зроблю. Все. О, зайшлі, блядь, дзідзі. Гаспадар спартоўні. Найс. Disregard that and leave us. Все, пайшоў сраку. You walk a Я і dangerous вас і line, сябе. The Блин. breach is stable, but it is still a Бірыл... threat. Добра, I я will пасля not раскажу, ignore пасля it. кат-сцэны. Калі вы не карысталіся Бірылам, Бірыл — гэта прышпільная праграма. Вітанкі, дарэчы, вульгарас, вітанкі. Карацей, у чым сэнс? Бірыл дасылае паведамленне ўсім карыстальнікам адначасова, і ты мусіш у гэты момант зрабіць здымак, карацей, таго, што ты робіш. Вось. Ну, не абавязкова, ты можаш, канешне, пасля зрабіць гэты здымак, але тады не так прышпільна. Карацей, ён робіць спачатку здымак з асноўнай камеры, а потым з франталкі. І атрымліваецца, блин, давайте я вам пакажу, што вось у мяне атрымалася. Зараз будзе камрыб. Вось, бачыце? Атрымліваецца фотка асноўная і фотка вось другая. Вось такога фармату здымак. І ўсе могуць назіраць вось твар таго, хто зрабіў здымак, і што ў яго адбываецца. Гэта прышпільна, таму што, ну, напрыклад, калі там у гэтым прыкладанні ёсць твае сябры, то вы можете вось назіраць, што вы робіце. Гэта як твітер, толькі пісаць нічога не трэба, просто робіш здымак і не ведаю. Мяне бывало такое, што мяне ў прыбіральні схапляла, я просто рабіла з прыбіральні здымак. Кшталту лол. Можна, напэўна.
Ну, карацей, калі вы не карыстаецеся, я вам вельмі раю. Яна кшталту прышпільная, і я не ведаю. Яно трошкі вось працуе на тое, што ты не так парышся наконт таго, што ты выкладаеш у соцсеткі, таму што я вось у Інстаграм свой кідаю больш прыгожыя пікчы. У Твіттер я, канечне, там стараюся ныць, але ўсё адно пікчы я туды кідаю ўсё адно больш-менш прыгожа. А вось у Берылы ў мяне жах. Жах і, ну добра, хацела сказаць парнуха, а ніякай парнухі, але у Твіттары... Гомзік, вітанкі, дзякуй вялікі, мур-мур-мур за тое, што застаешся ў кацінай сям'і ўжо 20 месяцаў запар. Божух, у цябе вось нават новая анімацыя. Дзякуй вялікі, самы вялізны, самы моцны каточак у нашай кацінай сям'і. Вітанкі. Толькі зараз заўважу, які ў цябе сцяг на сям'е, даруйце, калі каго пакрыўжу, але нават я яго згодна спадару наконт чаго. Што табе ў гэтым сцягу не падабаецца? Я не ведаю, што там Чубака лічыць на гэты конт. Вось, таму што я яго бачу ў сваёй стужцы раз на 3 месяцы, лепшым выпадку. Не, у тым сэнсе, што ты самы важны, самы вялізны і самы дарослы. Таму што ты больш за ўсіх у кацінай сям'і, таму ты і самы вялізны. Ты як старэйшы брат каточак для ўсіх каточкаў у нашай сям'і, нават для Краша. Краш не столькі часу у кацінай сям'і, як ты, мне здаецца. Ну, заадно вось патлумачыла лор для ўсіх астатніх. Тое, што з самага пачатку вясёлка... Так. Я згодная наконт гэтага кшталту. Мне насамрэч больш падабаецца проста вясёлкавы сцяг, чым вось вясёлкавы сцяг з рознымі дапасаваннямі. Проста у мяне іншага няма. Вось, мне здаецца, трошкі... Ну, карацей, я набыла сабе такі сцяг, таму што ў мяне не было аніякага, калі я прыехала з Беларусі, і вось такі сцяг быў у краме. Калі я сюды прыехала, таму у мяне вось такі сцяг. І калі б у мяне быў выбар, я купляла з нейкай іншыя крамы, я просто не ведала, дзе іх браць, я была напужаная беларуска, якая не ведае, што такое можна замовіць, і ёй страшна дзесьці гэта замовіць, потым я прахажу ў краму, такая, чаго можна ў краме набыць, Вось. І, карацей, я набыла, які ўжо ёсць, і мне проста яго не хочацца выкідаць, таму што гэта wasteful, ну, карацей, ну, ужо ёсць, гэта неяк дзіўна выкідаць рэч, якая, ну, вось, працуе, вось. Але я згодная, мне значна больш падабаецца проста вясёлкавы сцяг, таму што калі я, напрыклад, выходжу з вясёлкавым сцягам, я ўжо маю на ўвазе, што я за ўсіх прадстаўнікоў LGBTQA+ кам'юніці, кшталту, я не толькі, вось, за лесбіянак, геяў, бісексуалаў, я за ўсіх, я і за транс-людзей, якія прадстаўлены вось аддзельна, асобна на гэтым сцягу, і за інтэрсекс-людзей, я за ўсіх. Вось, таму я згодная, мне гэты сцяг таксама трошкі дзіўна, вось, але, магчыма, для некаторых груп, напрыклад, вось, для транс-людзей вельмі важна быць дадаткова відочнымі. І, шчыра, мне не настолькі западло, каб даваць ім эту дадатковую відочнасць, таму што, напрыклад, у Великабрытаніі вельмі набрало ўжо абароты, не без дапамогі Джоан Роулінг, рух Радфем, якія супраць, вось, падкрэслена супраць транс-людзей. Таму, вось, калі ў іх на сцягу ёсць дадатковыя дзве стужачкі, я не супраць, калі ім гэта дапаможа быць відочнымі і змагацца за свае правы ва ўсіх краінах, дзе іх прыніжаюць, мне не западло. Добра, дзякуй вялікі, што завітаў, Гомзічак, вельмі радая была цябе бачыць. Ось, всё, выказала сваё меркаванне на гэты конт. Ось. Можна вяртацца да гульні. Карацей, моё меркаванне. Мне падабаецца вясёлкавы сцяг, але мне, калі што, не западло дадатковую падтрымку нейкім больш уразлівым групам, хаця бы ўсе ўразлівыя групы, але не окей. 3. You want my help again. Мега па-азерскі, жорсткі. Так.
У нас варыянты. Гэты канцлер, напэўна, сказаў, што разрыў гэта ўсё адно небяспека, я не буду гэта ігнараваць. Вось, і у нас ёсць адказы. Я зрабіў, што мог. Другі варыянт. Я шо, дагэтуль падазроны? І трэці. Вы хочаце маёй дапамогі. Знову. Мне падабаецца гэты варыянт, але давайте паглядзім, што бы нам сказаў лёс. Лёс, дарэчы, мне здаецца, он таксама кажа, што апошні варыянт, там 5. Калі я не памыляюсь, таму апошні варыянт. Ну, яны сапраўды заўдзеўблі. Let me guess. You need my help. Ля, які мы You have секс? done plenty. Your actions will be taken into account by the new Divine. Have a care, Chancellor. The breach is not the only threat we face. Someone was behind the explosion at the Conclave. Someone most holy did not expect. Perhaps they died with the others, or have allies who yet live. I am a suspect? You and many others. Ліліана наваліла базы, што усе падазроныя цяпер. І ты таксама. So his survival, that thing on his hand, all a coincidence. Гэта ўсё атрымліваецца, гэта супадзенне? Ці, магчыма, гэта Божы замысел? О, бачыце, у нас шмат новых варыянтаў. Мы можам... Видите, у нас кажа нам... Дарэчы, гэта важна. Вось я, калі запаўняла дзеля таго, як успомніць, як працуе Dragon Age Keep, я потым запомніла ўсе свае рашэнні падчас праходжання інквізіцыі. Вось, дык вось, гэта істотна. Істотна будзе тое, ці мы будзем адмаўляцца ад таго, што мы абраныя, ці мы будзем падтрымліваць гэтую легенду. Вось, ну, ці не легенду, ці, карацей, мы падтрымліваем людзей, якія лічаць, што мы абраныя, ці мы кажам, што да ні халеры мы не абраныя, я ўвогуле просто хлапец з Лунінеччыны, нічога такога. Вось. Які ў нас варыянты? Я не абраны. Ну, карацей, вось тое, як мы будзем сябе паводзіць адносна гэтага, гэта, магчыма, вырашальна і для наступнай часткі, у прынцыпе, для гульні. Таму, вось, падумайце, што мы з гэтым робім. Мы можам мець нейкі план, як мы рэагуем на працягу ўсёй гульні, мы можам проста вось як нам будзе дайс вырашаць, так і дзейнічаць. Добра, я не думаю, я не магу вырашыць, як мне падабаецца гэтая валасіна. Няхай так будзе. Добра. Карацей, варыянт першы. Я не абраны. Другі варыянт. Ці вы ўпэўненыя? Трэці варыянт. Напэўна, вось, першы варыянт. Вы сур'ёзна? Другі варыянт. Што яшчэ вы ад мяне хочаце? Трэці варыянт. Я не абраны. Чацвёрты. Вы ўпэўненыя? І апошні варыянт, пяты. Атрымліваецца, ну, значыцца, вы верыце ў тое, што я бязвінны. На другім праходжанні Кіберпанк 2077 заўважыў дэталь. Клэр мае... Так, транс-сцяжкі на машыне. Так, гэта трансгендерная жанчына. Вось, гэта праўда. Пра чаго вам яшчэ? Так, вам абоім падабаецца варыянт, чаго вам яшчэ? Ну, блін, ну як я магу ісці супраць чата? І пры гэтым мы яшчэ нічога не кажам пра сваю абранасць, што няблага. Давайце абярем варыянт, чаго вам яшчэ? The breach is stable now. What more do you want from me? We must try again. Мы мусім яшчэ паспрабаваць. Разрыў застаецца, але твая адзнака на руке гэта адзінае, што нам можа дапамагчы.
Гэта не You know вам what this рашаць. is, Ты Chandra. ведаеш, што A гэта writ from канцлер. the divine, granting us the authority to act. Гэта загад As of this moment, святой. I declare the Inquisition reborn. Карацей, мы аднаўляем інквізіцыю, мы закрыем разрыв, мы знойдзем тых, хто адказны, і мы вернем парадак. З табой ці без цябе, біч. Раунд. Is the Divine's directive. Rebuild the Inquisition of old. Гэта загад, Find those who will stand загад against the chaos. святой капланкі, We aren't ready. відаць, We на have no выпадак, leader, калі яна памрэ. no numbers. And now, no Chantry support. But we have no choice. We must act now, with you at our side. Ліана кажа, нам кабзда, канешне, таму што у нас няма людзей амаль што, у нас няма аніякай падтрымкі, у нас нават няма падтрымкі царквы. Вось, нам будзе вельмі цяжка. А Касандра кажа, але ў нас няма ніякага выбару, мы мусім рабіць хоць штосьці зараз з табой. Будзем загадкавыя, не пагодзімся, не адмовімся ад дабранасці. Я вось не ведаю, ці будуць нам задаваць пытанні ў лып. Мне здаецца, нам будуць хаця б нашы сябры задаваць пытанні, ці мы верым у гэта ўсё, таму што ім будзе цікава, ці абраныя мы насамрэч. Але я не ведаю, ці можна будзе адвярцецца ад гэтага. Не ведаю. Можем задаць пытанне наконт інквізіцыі. It preceded the Chantry. People who banded together to restore order in a world gone mad. After, Інквізіцыя гэта ордэн, які царкоўны ордэн, які займаецца узнаўленнем парадку. Менавіта з інквізіцыі ў свой час фарміраваўся ордэн храмоўнікаў. Не лепшая рэкамендацыя, шчыра кажучы. Не лепшая. Ты хочаш распачаць светлую вайну, але мы ўжо на вайне. Ты ўжо уцягнуты гэта. Але ці гэта святая вайна, гэта будзе залежаць ад таго, што мы даведаемся. А што, калі я адмоўлюся? Ты можаш ісці, калі хочаш. Але ты мусіш памятаць, што пакуль некаторыя вераць у тваю абранасць, ёсць тыя, хто лічыць, што вінаваты ў смерці святой ты. А інквізіцыя можа цябе абараніць ад таго, каб цябе забілі нейкія аматары самасуду. Вось. Тебе можа быць няпроста застацца, але ты не можаш рабіць выгляд, што тое, што адбылося, не змяніла цябе. Так, абраны звычайна дрэнна скончваюць, я цалкам згодная. What is the Inquisition of old, exactly? It preceded the... We need those who can do what must be done united under a single banner once more. Я не ведаю, ці гэты варыянт нейкі іншы. Я за пакуль згодны. Во, мне таксама падабаецца, што думае чацік. Вы таксама за пакуль згодны. Мы можам яшчэ запытацца, а што наконт царквы? Вам цікава даведацца, што наконт царквы? Не цікава? Ну добра, тады вось розныя у вас варыянты, таму будзе вырашаць Дайс. Першае, мы запытваемся наконт царквы, другое, ну і там, я хачу дапамагчы, трэцяе, гэта неяк дзіўна, і чацвёртае, я згодны пакуль што. Пагналі. Так, гэта была памылка. Падобна на 4. Значыцца, я згодная пакуль што. We'll see how this goes. That is all we ask.
Help us fix this before it's too late. Дапамажы нам гэта пафіксіць, пакуль не стала запозна. І... Страшно. З пачаткам гульні нас. Увогуле рэлігія чалавекаў не цікавіць. А, ты за эльфаў, дакладна. Ой, я вось паглядзела гэтую катсцэну, мяне ажно дрыжыкі ўзялі. Ўсё ж такі, ведаеце, я, мабыць, занадта проста чулівая, але неяк ўсё адно мне падабаюцца катсцэны гэтай гульні, мне падабаецца ейная пастаноўка. Я не ведаю, мне класна, я люблю Драгонагу, і нягледзячы на тое, што гэта далёка не першы раз, калі я бачу гэтую катсцэну, але я яе апошнім разам бачыла дужа даўно, і я не ведаю, мне так класна, мне так эпічна, ух! Ажно амаль не заплакала, капец. Але тут сцэна, напэўна, праз гадзін 10 геймплею, мабыць, 15, ад якой я дакладна заплачу. Вось, хто праходзіў, той ведае. Напэўна, пра што я кажу. Добра, мы вось сюды. Давайте у ману будем. Добра, я пакуль што пахаджу тут така. Пазбіраю нататачкі. О. О, песня, ура! Мариден. But all the world is softly lying, inspiring you. Nightingale songs, what will they find left behind? Craving that's the spine, with heart remiss, but those who could not find the truth. Blinded, so we're hiding, dying to me. We're hiding from the fighting, longing to see. We're waiting
just a spark. Can they find the key that can unlock the past? We're hiding from the fighting, longing to see. We're waiting for someone to speak and set us all free. Вось, гэта карацей Марыдэн, яна пяе песні. Блін, я іх люблю просто слухаць, я не магу. Яны звязаныя з тым, што было ў гульні раней, і з тым, што адбываецца, таму падчас праходжання яна пачне новыя песні спяваць, складаць і спяваць. Таму гэта ачмурэнна. Я абажаю прыходзіць да яе ў карчму і слухаць, што яна пяе. І некаторыя песні вельмі класныя. Ох. What's begun is the war that will force this divide. What's to come is fire. А які табе трапіўся? Чисто кайфи. Хі-хі-хі, ты ж гэтага не чакал, вядома. Гэта было відавочна, правда? О, яшчэ новая песня. Ой, блин, слухайце, зараз, прабачце, мы будзем слухаць мае улюбёныя песні. Я люблю гэтыя песні, ну, блин. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Enchanter, come to see. Can you come to see? As you once were blind in the light, now you can see. In our strength we can rely, in history will not repeat. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Enchanter, come to see. Can you come to see? As you once were blind in the light, now you can sing. In our strength we can rely, in history will not repeat. Enchanters, the time has come to be alive in the circle of the tribe where we will thrive with our brothers. Enchanters remind the time will not unwind. The dragon's crooked spine will never straighten into line. What we plead will be a faithful and decree, where man will not retreat from the defeat of his fathers. Enchanters, a time has come for battle lines. We will cut these knotted ties, and some may live and some
Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Enchanter, come to see. Can you come to see? As you once were blind in the light, now you can sing. In our strength we can rely, and history will not repeat. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me. Can you come to see? As you once were blind in the light, now you can sing. In our strength we can rely, and history will not repeat. Ой, все, треба бегчы тэрмінова, бо я тут застануся на гадзіну. Застануся, дакладна. А, не! Блін, яна пачала новую песню. Слухайце, ну вось як можна спыніцца? Гэта абсалютна немагчыма. Вось, няўжо гэтая песня не ачмурэнная? Я іх слухала, у мяне рэальна весь плейліст складаўся ў момант, калі я праходзіла Dragon Age з гэтых песняў, і яны кайфовыя, таму што яны вось пра сусвет гульні. Ах. Вось зараз яна імператрыца агню. Ай. Гэта зараз пра імператрыцу Арлея, яна пяе песню. Дагэтуль яна пела Enchanters, гэта пра вольных магаў, якія звольніліся. Блін, што было дагэтуль? Карацей, блін! Капец. Я абажаю Драгонагу, і рэальна я песні Мериден. Ай. Ну, вось просто літаральна заходзіш і слухаеш. Ай, калі вы яшчэ не гулялі ў Драгонагу, але збіраецеся, я вельмі раю, ну правда, вельмі класны экспірыенс. Блін, не. Блін, не, все, трэба бегчы, таму што яны кажуць, трэба пафіксіць гэтыя дзверы. Яны не мусяць працаваць. Все, трэба бегчы. Я заўсёды ўлязаю ў чан з касметыкай, калі што. Гэта драгаўторак. О, Варык! Мы можем пагутарыць з Варыкам. Ось. So, now that Cassandra's out of earshot, are you holding up all right? I mean, you go from being the most wanted criminal in Thedas to joining the army. Ён кажа, ці табе окей, ты быў самым жорсткім крымінальнікам у Тэдасе і за ноч пераўтварыўся ў святога. Большасць людзей такі шлях пераадольвае за большы час, чым за дзень. Так, не пяляцца ў дэкальтэ Варыка. Так, дзеці, якія у нас варыянты? Першы варыянт, гэта ўсё гаўно, булшіт ябаны. Другі варыянт, I'm fine, всё нормально. Трэці варыянт, занадта шмат людзей памерла. Чацвёрты варыянт, я рада, што я жывы, і я ледзь трымаюся. Всё адно. Всё гаўно. Так. Всё, у меня песни цяпер заелі ў галаве, блін. Всё, цяпер я іх знову буду слухаць. Жах. Але моя улюбёная песня насамрэч вось Enchanters і пра шэрага вартаўніка.
Так, чакай, пачакай. Мяне цікавіць, гэта шчырае пытанне ці гэта даёб, таму што я хочу ведаць, як мне рэагаваць на такое пытанне. Дык што, мы абіраем. Давайте паглядзім, што нам кажа лёс. Зараз мы будзем карыстацца D20, і гэта будзе складана, таму што матэматыка не мой моцны бок. Дык гэта шчырае пытанне, окей. Я тлумачу. Гэта драгаўторак. Гэта, не тое, каб традыцыя, але гэта такі прышпіл, на які гледачы збіралі лапкі. То бок гэта был чэлендж на лапкі. Вось. Дзе мы вяртаем Dragon Age, і пры гэтым я знаходжуся, я раблю драг-мейкап. То бок лук драг-квін. Вось. Таму што я гэта рабіла ў 2002 годзе і прапанавала, калі ўжо вяртаць Dragon Age, то вось разам з усімі прышпіламі. Вось. І гэта лук драг-квін. Я звычайна так не хаджу. А лук драг-квін, ён прадугледжвае вось менавіта такое, так выглядаць. Таму што ён перабольшана фемінны. Так трэба, так мусіць быць. Вось, спадзяюся, што адказала на пытанне. Калі што я магу патлумачыць, хто такія драг-квін. Добра, паехалі. 13. Так. 20 подзяліць на 5, 4. 13 гэта... Значит, у нас 4-й варыянт. Калі я... Здаецца? Так, вылічэнне. Дарэчы, вылічэнне чамусьці не паказваецца. Так. Стоп. Гэй, Twitch. О, дзякуй. Блин, мне цяжка лічыць у галаве, таму што, блин, я не ведаю, як людзі нармальна лічаць у галаве, але мне трэба у галаве пісаць лічбы, то бок мне трэба спачатку уявіць, як я пішу лічбы, а потым, или мне трэба уявіць... Карацей, я менавіта уяўляю лічбу ў галаве, і таму гэта настолькі працяглы працэс. Мне трэба уявіць лічбу, уявіць усе састаўныя лічбы, і вось кавалкі, гэтыя адрэзкі адзначыць. Карацей, у мяне проста візуальны тып мыслення, таму мне вельмі складана лічыць лічбы, таму што я не магу проста адразу палічыць лічбу. Мне трэба яе ўявіць, і гэта вельмі складана і шмат часу займае. Добра. Я проста рады, што я жывы. Калі у вас калі спадарства з карт-бланшамі, у вас нейкія іншыя прапановы, вы можете скарыстацца лапкамі, я вам нагадваю. Калі шчыра, не шарыў Dragon Age, але не думаю, што такі персанаж у гэтым сеттынгу не упісваецца, а то Dragon Age. Блин, наконт такой асацыяцыі яна з'явілася проста спантанна, таму што я адразу, калі пачала стрыміць Драгонагу, я назвала гэту рубрыку «Драгаўторак». Вось, я стрыміла, што аўторак Dragon Age, вось, і хтосьці ў маім твітары, мне здаецца, спадар Клёк, ён напісаў, што вось, гэта гучыць як драг-аўторак, не драг-аўторак, кшталту, што там ёсць корань ад слова «драг», то бок ад слова, вось, ад драг-квін. І ён прапанаваў, што вось, калі ўжо драг-аўторак, то, напэўна, мусіць быць, што трэба зрабіць стрым у драгі. І я падумала, блин, а ідэя, канешне, вогнішча, трэба зрабіць. І я там папрасіла набраць не вельмі шмат падабаек у твітары, напэўна, 20 ці колькі. Людзі вельмі хутка іх набралі, і тады я зрабіла стрым у драгі, вось.
І гэта прышпільна было, вельмі ўсім спадабалось, таму я зараз вырашыла, што класная ідэя. Ну просто Dragon Age і аўторак. Ну, Dragon Age і плюс аўторак, вось, таму вось так. Добра. У магнатаў з лапкамі, успомніла слово магнат, няма аніякіх іншых ідэяў, таму мы абіраем. Я просто рада, што я жывы. Так, Твиттер. Люблю Твиттер. Моя улюбленная соцсетка. Все правильно. I'm just glad I'm still standing after all that. I still can't believe you survived Cassandra. You're lucky you were out cold. Ён кажа, што не верыць, што мы перажылі сутыкненне з Кассандрай. Блін, ну... Арыгана не глядзі на ягонае дэкальтэ. Блін. І агоньчык не паказаўся. Блін, Twitch, пачыні свае алёрты, божухна. Я ж не магу цяпер гэта вогнішча паказаць, таму што кулдаун. Чакайце, мабыць, я магу скасаваць, і тады... О, мабыць, я зараз скасую, і тады атрымаецца актываваць нанова. Блін, не атрымліваецца скасаваць. Добра. Не дам рады. Прыкра. Колькі гендераў? Ну, дастаткова, напэўна, гендераў прыдумалі, каб людзям было комфортна. Хто? Мой Самсон? Галоўны герой? Ці ты пра каго, пра Варыка? Па-перша, што паганага ў тым, каб быць падобным на гачы мужика? Гэта кшталту. Гэта, мне здаецца, комплімент мусіць быць. А, шкаф, ну так. Слухай, ты на чый стрым прыйшоў, вядома, у мяне будзе... Ты яшчэ не бачыў улюбёны строй гэтага мужика. Там увогуле супергачы. Так, Во! Літаральна. Гендер — гэта спектр. Колькі хочаш. База. Блін, які файны адказ. Трэба запомніць, каб адказваць. Капец. Просто наваліў. Жесть. Грунт. Добра. У нас 3 варыянты. Нам кажа... Мы можам адказаць, што мы былі... Нам пашчасціла. Наконт нашага тытула, напэўна, што мы яшчэ не прызвычаіліся, і нам трэба казаць чыста пра справы, нам трэба наблізіцца проста да разрыву. 1. Мне пашанцавала. Тупо пашанцавала. You might want to consider running at the first opportunity. I've written enough tragedies to recognize where this is going. Heroes are everywhere. I've seen that. But the hole in the sky, that's beyond heroes. We're going to need a miracle. Ага. До таго, што драк і гач трохі на супрацьлеглых канцах. Гэта так. Ну, кшталту... Напэўна, так, гача ўсё ж такі гэта больш у маскуліннасць, а драх у зусім супрацьлеглы бок, але каго гэта спыняе ад сапраўднага самавыражэння? Драх — гэта я, гачы — гэта мой пратаганіст, вось і ўсё. Вітанкі! У нас весь чат так размаўляе, спадар Дэн Without Dodge.
Можаш паглядзець, вітанкі, дарэчы. Ага, гэта знову наше назіранне за намі. Вось мы гэта можам пазбіраць. Мне здаецца, мы атрымліваем экспу за гэта. Я уже не памятаю, у арыгінале мы атрымліваем... мы атрымліваем экспу. Мы можам яшчэ песні калекцыянаваць, чытаючы іх на нататках. Вось, і гэта песня пра Мабары Андраста. Таму што яна Ферэлдэнка, у яе быў сабака. І танкі. Танкі. Ось тут мы можам... Я, які мен. Segret, honored to meet you. Thank you for all you've done. Hopefully, we'll still do it. What do you think I'll be doing exactly? Word's already spreading that if anyone could close that blighted thing in the sky, it's you. Anything you need is yours. For a reasonable price, of course. Всё, гэта... Гэта гандляр, мы зараз можем... Добра, я хочу чагосьці набыць. Блин, які у нас рогі, вы просто паглядзіць. Мы яшчэ не можам нічога набыць, таму што мы не выканалі квест. Мы занадта спяшаемся. Нам трэба ісці па квесту. Ось там нейкі яшчэ квест, але мы потым да яго дойдзем, мы нікуды не спяшаемся. Мы гульню не пройдзем за адзін стрым. The mages have been quiet since their attack on the conclave. Ой. Все. Чисто усіль попила смочля. Ось тут така ми спали. Ось, докладно. Мені цікаво, ці ми можемо переапрануцца. Напевно, гэта у царкве. Карацей, тут вось у інквізітара магчымасць ёсць переапрануцца. Карацей, ёсць звычайныя скіны баявыя, але калі мы знаходзімся ў бяспечным месцы ў сваім хабе, а вось гэта зараз наш хаб, то мы у хатнім можам быць, і вось хатні строй можна таксама абраць. Я памятаю, што спачатку, калі гульня рэлізнулася, то хатні строй абраць было нельга, вось ён прыкладна так выглядаў, не, нават больш проста. Вось, і кам'юніці вельмі хацела дужа, каб з'явіўся гэты выбары, і, напэўна, з апошнім патчам, ці перад апошнім, з'явілася гэтая магчымасць, все былі вельмі шчаслівыя, і я гэтаксама, таму што звычайны строй інквізітара яго ў кам'юніці называлі піжамкай. Таму што яна літаральна вельмі падобна на піжамку. Не, добра. Нешта мне здаецца, што трэба рабіць кліп з лекцыі багімы пра сувязь драканагі і драквін, потым кідаць. Напэўна, гэта як з рукой. Слухай, толькі, Арыганы, я не думаю, што я буду стрыміць усе стрымы па Dragon Age у гэтым. Я спачатку думала, што, мабыць, і зрабіць бы так, але, слухай, я вось зараз пакуль фарбавалася 2 гадзіны, я зразумела, што гэта не вельмі файная опцыя. Я столькі, па-першае, я вельмі шмат часу на гэта губляю. Па-другое, столькі касметосу сыходзіць, і гэта жэсць. Я успомніла, чаму я гэта не раблю. Касметосу просто уходзіць гара, літаральна. Вы бачыце, што ў мяне на твары ўсё гэта, але капец. Там літаральна ў 3-4 слаі трэба ўсё херачыць, каб яно вось так выглядала, і гэта немагчыма. Жэсць. Я, напэўна, ўсё ж такі пакуль не зарабляю столькі, каб гэта рабіць штотыдзень. Я паспрабую, магчыма, на наступным тыдні зрабіць нешта падобнае, але, напэўна, гэта будзе нешта больш простае. Не ведаю. Проста у мяне
новы контур сцік, і я, напэўна, траціну яго выкарыстала зараз, і мне так шкада, таму што мне яго падарылі на дзень нараджэння, і столькі прыйшлося выдаткаваць, капец. Люстэрка, пакуль што так, напэўна. So we're heretics, just like that. Should we surrender? О, Don't be foolish. We are the Chantry, as much as any Grand Cleric. That prattle from Valroyo isn't the word of the making. It's politics. о, все, ідзем. Слей. Does it trouble you? Ці цябе непакоіць гэтая штука? Значыцца так, варыянт гаспадарства. Варыянт першы. Адкуль яна ўзялася? Другі варыянт. Мне нарм. Трэці варыянт. Я хачу, каб яна знікла. Чацвёрты варыянт. Ужо не непакоіць. І пяты варыянт. Яна не закрыла разрыў. Я правяраю, ці не прыйшоў краш. Ён яшчэ мяне не бачыў у гэтым выглядзе. Цалкам. Ён бачыў толькі калі я яшчэ толькі калі я вочы намалявала. І ён ужо тады ачмурэў. Дык што? Я магу пакуль што кінуць дайс, і зноў будуць у мяне вылічэнні зараз. Але вы можаце нешта абраць. Так. 2. Там 2. А ну так, вам відаць іх, там мне не відаць нічога. Карацей, атрымліваецца, адкуль яна ўзялася. Мы запытаемся, толькі калі у вас іншых ідэй няма, з чаго б вы хацелі сказаць Касандры ў гэты момант. Ну, добра. I just wish I knew what it was, or how I got it. We will find out. Мы разбяремся. Але самае галоўнае, што гэта адметка зараз стабільная, які разрыў. Ты даў нам час, і Сола скажа, што з другой спробы ў нас атрымаецца. Калі ў нас атрымаецца назапашыць дакладна, калі у цябе атрымаецца назапашыць дакладна моцы, нам трэба будзе здабыць столькі ж моцы, сколькі спатрэбілася на тое, каб адкрыць гэты разрыў. Але гэта не так і проста. Добра. Што мы адкажам? Першы варыянт. Гучыць небяспечна. Другі варыянт. Гучыць весела. Трэці варыянт. Паходзе, у цябе ёсць пэўная ідэя. Выглядае бы 5. Значыцца, паходзе, у цябе ёсць пэўная ідэя. Мы будзем праніклівыя, ну, кшталту. Адразу. Запалілі, што яна пра штосьці думае. Clearly, you have something in mind. We do. Хто мы? Інквізіцыя. May I present Commander Cullen, leader of the Inquisition's forces. Гэта краш. Such as they are. We lost many soldiers in the valley, and I fear many more before this is through. This is Lady Josephine Montelier, our ambassador and chief diplomat. You're even taller than I'd heard. And of course, you know Sister Liliana. My position here involves a degree of... She is our spy master. Yes, tactfully put, Cassandra. Яна наша галоўная шпіёнка. Карацей, хто у нас ёсць? Вось гэты бланцінчык, гэта спадар Кален. Ён галоўны ў нас па войсках.
Вось, вы можаце ведаць спадара Каліна, вы яго маглі бачыць у папярэдніх гульнях. Вы маглі бачыць памятаць спадара Каліна, дзе ён быў не бландзінчыкам, а рудым. Ён быў у вежы, чарадзейскай вежы, ён быў адным з нешматлікіх выжыўшых храмоўнікаў, і ён нас угаворваў знішчыць усіх магаў у коле. Мы тады яму адмовілі. Вось, дзякуй Богу. Мне здаецца, карт-бланш павырашаў той момант. Вось, мы яго бачылі ў другой гульні. Пасля таго, што здарылася ў першай частцы, ён пераехаў у Кірквал, і ён там таксама быў храмоўнікам, але ён, пасля напрыканцы адмовіўся дапамагаць спадарыне рыцару-камандору Мередит. Вось, адпачкаваўся ад яе, і пасля стаў ужо працаваць з царквой напрамую. Так, памаўчаць было б непагана. Вось. Далей у нас ось гэтая прыгожая пані у залатым. Гэта Жозефіна Мантелье. Яна у нас галоўная па дыпламаты і піары. Вось. Яна нам сказала, што мы нават вышэй, чым яна думала. Адразу з парогу фліртуем. Найс. І трэцяе, гэта Ліліяна. Ліліяна хацела неяк завуаліраваць, чым яна займаецца, але Касандра сказала, што яна галоўная шпіёнка. Ліліяна галоўная шпіёнка. Ліліяну вы таксама ведаеце. Яна з першай часткі. Яна нават з'яўляецца ў другой, таму што напрыканцы другой часткі яна сыходзіць ад Варыка разам з Касандрай. То бок яна частка інквізіцыі адразу была. Добра. Што у нас мы скажам? Мы можам сказаць прыемна, другое уражваючыя тытулы, і трэцяе, чаму я тут? Адразу да справы. І уражваючыя тытулы. That's an impressive bunch of titles. I mentioned that your mark needs more power to close the breach for good. Which means we must approach the rebel mages for help. And I still disagree. The Templars could serve justice. А я хлеб. We need power. Святый хлеб. Enough magic poured into that mark. Might destroy us all. Templars could suppress the breach, weaken it, so... Pure speculation. I was a Templar. Сруцца. I know what they're capable. Ось ён кажа Unfortunately, neither про group свою will even speak to минулое. us yet. The Chantry has denounced the Inquisition, and you specifically. Карацей, Ліліяна кажа, што нам зараз трэба падтрымка, таму што у нас ні кала, ні двара, мы нейкі гык з гары, нічога ніхто пра нас не ведае, а царква ад нас адмовілася афіцыйна зараз царква, тое, што ад яе засталося, канечне, без ейнай галавы. Царква персанальна сказала, што мы ерась, і ўсе, хто нам дапамагае, таксама ерась. Вось. Яны ачмурэлі, канешне. Дык вось. Ліліяна прапаноўвае нам звязацца неяк з магамі, з пэўнай групоўкай магаў, таму што яны нам могуць дапамагчы ўвогуле з групоўкамі магаў, таму што нам трэба хоць нейкая моц. Вось. Нам трэба хтосьці, хто нас будзе падтрымліваць. А Калін кажа, што у сраку магаў нам патрэбныя храмоўнікі, таму што яны больш надзейныя, а магі, вось, ім давяраць нельга, яны такія-сякія. Ён вось кажа, што я бачу тое, на што я здольныя магі, спасылаючыся на тое, што яму давялося перажыць у чарадзейскай вежы 10 гадоў таму падчас таго, што адбывалася ў першай гульні. Вось. Ліліяне таксама прыйшлося шмат чаго перажыць у першай гульні. Напрыклад, крыкі з намёта Морган, калі туды заходзіў спадар Альерт. Гэта таксама не абы што, вельмі цяжкое. Але яна не перастала верыць у магаў пасля гэтага. Мне раснічка з'ехала, пачакайце. Заблыталіся раснічкі, божухна. Яны занадта доўгія. Трэцяе. Добра. Добра, мегапазерскі. Ці гэта мае значэнне?
Can't you simply ignore them? If only that were possible. Some are calling you, a Kunari, the Herald of Andraste. That frightens the Chantry. The remaining clerics have Церква declared it обосралася and we, heretics, for і каже, що ми єресь. Так. Chancellor Roderick's doing, no doubt. It limits our options. Approaching the mages or Templars for help is currently out of the question. Ой, вітанки, вітанки, вітанки. Ти у правильне місце трапив, все нормально. Ось ми зараз запитаємося про наш Just how титул. am I the Herald of Andraste? People saw what you did at the temple, how you stopped the breach from growing. They have also heard about the woman seen in the rift when we first found you. They believe that was Andraste. Even if we tried to stop that view from spreading. Which we have not. The point is, everyone is talking about you. It's quite the title, isn't it? How do you Ось feel about that? на конт титулу. Ось кажуть, што чаму нас называюць прадвеснікам Андрастэ, гэта вераць у тое, што жанчына, якую бачылі за нашым плячом, гэта была тая самая вось прарочыца Андрастэ, невеста творцы, вось гэта ўсё, мясцовы Ісус. Вось, і менавіта таму галоўнага героя нас вось менавіта так называюць. І пакуль што інквізіцыя аніяк не прыпыняе гэтыя чуткі. Вось, нас запытваюцца, як мы адчуваем сябе, ну, што мы думаем наконт гэтага тытула. Варыянт першы. Я не ведаю. Варыянт другі. Мне падабаецца. Трэці варыянт. Ён мяне дэнервуе. І чацвёрты варыянт. Яны памыляюцца. Так трэба. Ужо другі чалавек зашмат касметыкі. Вы ў курсе, што такое? Ну, паходзе, ты не ў курсе, што такое драг-мейкап? Так трэба. Гэта насамрэч. Я яшчэ даволі эканомна карысталася. Я хлеб. Трэці варыянт. Давайте паглядзім, што нам скажа лёс. Мне цікава. Ага. І трэці, ну слухай. Хедхампер, ты прарок. Трэці варыянт. Ён мяне дэнервуе. It's a little unsettling. Ну, трошки I'm sure the Chantry would agree. Церква пагадзіцца, кажа Карен. For some, you're that sign. And to others, a symbol of Людзям everything. патрэбная надзея, і ты гэта сімвал гэтай надзеі. Я згодная. Вось. А хаця для некаторых гэта сімвал таго, як усё пайшло па адным месцы. Вось. Далей, пытанне. Ці мы можам быць атакаваныя? Другое. Атрымліваецца, гэта я праблема. І трэцяе. Няўжо разрыў іх не дэнервуе? Нас 2 і 3. Я зразумела. Паехалі. Гэта падобна на 6 і 5. Ой, прабачце. Гэта 6. Гэта 6. І гэта значыцца, што апошні варыянт, як хоча мега па-азерскі. Бік па-азерскі. They aren't more concerned about the breach, the real threat. They do know it's a threat. They just don't think we can stop it. The Chantry is telling everyone you'll make it worse. There is something you can do. A Chantry cleric by the name of Mother Giselle has asked to speak to you. She is not far and knows those involved far better than I. Her assistance could be invaluable. Так, Ліліана кажа, што Йоан царкоўная сестра маці Жизель, якая можа нам прапануе нам дапамогу. Гэта можа быць вельмі істотна для нас. І
Гэта на 3 падобна. Не, гэта 2. 2. Я пагавару з ёй. Окей, давайте пагаварым з ёй. Все згодны. Ця, мы ўсё адно пагаварым з ёй. I'll see what she has to say. You will find Mother Giselle tending to the wounded in the hinterlands near Redcliffe. Look for other opportunities to expand the Inquisition's influence while you're there. Мы поедем до Редклифа, каб сустрэцца з ёй. And you're better suited than anyone to recruit them. In the meantime, let's think of other options. I won't leave this all to the Herald. Вось. Мы поедем до Редклифу, там нам трэба будзе сустрэцца з маці Жизель і па ходзе яшчэ паглядзець, што каго мы можам рэкрутаваць, што мы можам паглядзець, што можа для нас быць карысным. Вось. Ну і заняцца нейкімі іншымі аперацыямі, каб мы не рабілі ўсё ўласнаруч. Ой, добранач, Аргана, дзякуй вялікі, што завітала. Насамрэч, я хуценька, напэўна, гадзінку максімум яшчэ пастрымлю і пайду сама. Спунькаць, адпачываць, запісваць рофільныя тиктокі, пакуль я не змыла ўсё гэта са свайго твару. Вось, добранач, салодзенькіх табе сненняў. І прывітанкі кацяняткам. Так, аперацыя. Мы можам праводзіць аперацыю ў Арлеі і Ферлдэне. Мы зараз знаходзімся між імі. Вось. І можам свае атрады накіроўваць. Давайце, пагналі ў Ферлден. Вось, у нас пакуль што опцыя ніякіх няма. Вось, і мы вось можам накіраваць скаутаў у... Not at all. I will inform you if that changes. Карацей, гэтая механіка так працуе. Мы падчас гульні, вось мы зможам ладзіць аперацыі у Тэдасе, у розных частках. І аперацыі часта можна выканаць адным з 3 чынаў. То бок мы можам выкарыстаць дыпламаты, мы можам выкарыстаць шпіёнаў і можам выкарыстаць войскі. У гэтай сітуацыі мы можам выкарыстаць толькі шпіёнаў. Там не агляд, там жа відэа-эсэ. Вось, на гэты конт. Я яго глядзела на стрыме. Мне падабаецца праца, якую ён зрабіў. Ён вельмі шмат інфармацыі пашукаў, але я з ім не згодная. Вось. Мне падаецца, што ў яго не трошкі змешчаны фокус, калі б я... Вядома, я зноў ж кажу, гэта круто, што ён такое зрабіў, я лянота, я такое не зрабіла. Вось. Але калі б я распавядала пра гісторыю Dragon Age, у мяне фокус быў бы трошкі на іншым, таму што яму падабаецца гэтая гульня не зусім за тое, што падабаецца яна мне, таму для яго рашэнні геймдызайнераў больш крытычныя, чым для мяне. Вось. Таму для яго 3-я гульня гэта ўвогуле трагедыя. Для мяне абсалютна не трагедыя 3-я гульня. Яна не настолькі жахлівая, як для яго. Вось. І мне здаецца, што ён неяк занадта шмат хаяў распрацоўшчыкаў, хаця я лічу, што распрацоўшчыкі рабілі ўсё, што яны маглі з тымі рэсурсамі і мажлівасцямі, якія ў іх былі. А хаяць трэба выдаўца, які проста скарыстаўся папулярнай франшызай, скарыстаўся студыяй і выжаў з іх усе сокі. Вось хто вінаваты ў тым, што серыя ў заняпадзе. А гэтага я ад Рудзі не зусім каб пачула. Ён хаяў, ось біявары такія, забыліся на свой легасі, так-такі ў гульнях няма. Вось што пачула я. Вось таму мне падабаецца тое, што ён зрабіў столькі працы, і гэта круто, што ён выпусціў такі відос, але я з ім не зусім згодная. Так, трэба займацца галоўным зборам эльфійскіх каранёў. Гэта больш істотная задача.
Блін, я забылася, як яе завуць, гэта... Гэта разведчыца. Яна галоўная па выведке. Ну, напэўна, калі б у мяне было больш часу і энергіі, я б, напэўна, зрабіла адказ такі вось нармальны, структураваны. Сказала б тое, што мне здаецца, варта было б сказаць. Вось. Але, напэўна, варта проста пракруціць будзе напрыканцы майго запісу мінулага стрыма, дзе я бомблю на гэты конт. Таму што я кажу, мне здаецца, што Рудзі шмат не сказаў пра тое, што было зроблена файна. Вось. І мне падаецца, што ў яго вось ягоны месседж наконт інквізіцыі быў тым, што бля, гульня гаўно, але яна нейкім чынам назбірала ўзнагародаў і яны зрабілі з яе канфетку, але гульня насамрэч гаўно. Ну не такая яна вось гаўно. Ну праўда, я не ведаю, ён занадта, мне здаецца, драматызуе, але канешне, гэта зняцэньванне, я зараз зняцэньваю, окей. Ён не занадта драматызуе, ён вось так себе адчувае, але я з ім не згодная, і я не думаю, што я адна такая апантаная фанатка, якая лічыць, што вось Dragon Age Inquisition гэта не благая гульня. Не настолькі яна благая, наколькі ён лічыць. Не настолькі гэта трагедыя для жанру і для серыі, наколькі мажліва. Проста праблема ў тым, што пасля інквізіцыі яны працягнулі даіць гэтую франшызу, што былі створаныя сумніўныя прадукты, не толькі гульнявыя, але сумніўныя. Даволі мне не спадабалася адаптацыя ад Netflix, вось, таму што там даволі там карацей сюжэт выклікае занадта шмат пытанняў і матывацыі персанажаў, яно недастаткова прапісана, і мне не спадабалася. Мне не спадабалася мабілка, якую зрабілі па Dragon Age. І кнігі апошнія, якія я чытала па Dragon Age, яны таксама вельмі прахадныя. Ну, карацей, вельмі шмат серадняку рабілі, каб проста дастаць з фанатаў грошы пасля. І вось гэта супер пагана. Кшталту яны стваралі прадукты пасля, напэўна, каб падтрымліваць цікавасць нас, гульцоў і фанатаў, але атрымлівалася ў іх, я б не сказала, што супер пагана, але даволі пагана. Тут стрімер сам па сабе, стрімер Netflix адаптацыя, ага. Гэта пра што? Так. Ну, пагналі туды, чаго. Confirm. Подтвердить. Мне у Netflix адаптацыі спадабалася. Карацей, што там дызайн, яны спрабавалі дызайн зрабіць падобным на гульнявы, здольнасці такімі, якія ёсць у гульні. Мне падабаецца, што там галоўная персанажка, яна... гэта квір-персона, але... ну вось там... They might not know much about the Qunari, but you'll get no backtalk from anyone here. That's a promise. Inquisition Scout Harding. Там, карацей, праблемы з логікай, асноўнай логікай персанажкі. Ever been to Kirkwall's Hightown? I can't say I have. Why? У тым сэнсе, што яна пагаджаецца на місію з улікам усіх абставінаў, на якую яна не можа пагадзіцца з тым, які ў яе бэкграунд, таму што яна беглая рабыня з Тевінтера, якая збегла адтуль. Вось. У другой частцы мы сустракаем Фенрыса, таксама эльфа, таксама які быў рабом магістра ў Тевінтары. І Фенрыс, ён ні за што туды не вернецца. Фенрыс кажа: жопа, я просто буду забіваць кожнага магістра на сваім шляху, каб здзец, ён адтуль вырваўся, і ён туды ніколі ў жыцці не вернецца.
ён кшталту высочваў Данарыуса, калі ён, ну, магістра свайго, калі ён пакінуў Тэвінтер, таму што ён ведаў, што ён не можа вярнуцца ў Тэвінтер. Ён эльф, там адразу будзе бачна, што ён былы раб, і яму капзда. А галоўная гераіня у Absolution, яна вяртаецца ў Тэвінтер, калі яе просяць. Малазнаёмыя людзі, дзеля нейкага рэдэмпшыну. Блін, не, гэта так не працуе. Калі яны прыязджаюць у Тэвінтер, яны бачаць рабыню эльфійку, не, яны бачаць рабыню Кунары, і яны не здзіўляюцца, ну, стража, вартавыя, ці... Не, хаця не, яны бачаць Кунары, і яны не лічаць, што гэта рабыня. Кшталту, гэта мусіць быць іх першая думка. Яны мусілі спаліцца на пачатку сваёй аперацыі, калі яны ўбачылі Кунары, якая не рабыня. Ну, кшталту, там столькі вось пытанняў лорных. Напэўна, калі чалавек не дужа шарыць за лор і за гэта не думае, яго ўсё гэта не чапляе, але я лор задрот Драганагі, таму я вось гэта глядзела, такая, бля, ну не, ну гэта так не працуе, іх зараз мусілі спаліць, іхняя місія скончылася б. Не, гэтая матывацыя для яе неістотная, таму што яна беглая рабыня з Тэвінтеру, яна не можа туды вярнуцца, гэта занадта небяспечна. У яе на ілбе літаральна напісана, што яна рабыня, ну, блядь, ну не. Ну, вось, карацей, вось такая праблема. Відаць, скринрайтары былі запрошаныя. Магчыма, частку пісалі сапраўды людзі, якія блізкія да лору, а потым туды далучыліся чалікі з Нетфлікса, і ўсё пашло пасрацца. Ну, кшталту нейкія левыя людзі, якія не шараць за дэталі. О, ўсё. Блін, я... Блін, я не бачу. Все, зараз пайду часик пагляджу на тэлефоне, бо я не магу прачытаць, вочы ўжо не бачуць. Прабачце. Сляпая бабка ўжо зусім. Такі ўзрост. Ага. Падтрымліваць цікаўнасць на з гульцоў. Божухна. Ну, я спадзяюся, што яно паспела неяк зарадзіцца, не? Прикол про Netflix адаптацию, что они в своих адаптациях розных меняют расу персонажам, додаюць... Ясно. Насамрэч, я не лічу, што гэта пагана. Я за рэпрэзентацыю. Вось. І я лічу, што гэта круто. Яно можа быць не заўсёды да места, вось да гэтага пытання, але рэпрэзентацыя гэта чмурэнна. Ну, я сёння, канешне, выглядаю дужа рэпрэзентатыўна, вось. Але я ведаю, што кажуць пра Netflix адаптацыі гэта ў негатыўным сэнсе. І мне не ок, калі гэта ў негатыўным сэнсе. Я ўвогуле, я не лічу, што Drag Queen гэта нешта негатыўнае. Так, блин. Добре. Просто... We should get to business. The situation. Блин, я памятаю ейное імя. We came to secure horses from Redcliffe's old horsemaster. I grew up here. Блин, добре. And people always said that Dennett's herds were the strongest and the fastest this side of the Frost. Нам треба коніки. But with the Mage Templar fighting getting worse, we couldn't get to Dennett. Maker only knows if he's even still alive. Mother Giselle's at the crossroads helping refugees and the wounded. Our latest reports say that the war's spread there too. Corporal Vale and our men are doing what they can to help protect the people, but they won't be able to hold out very long. You best get going. No time to lose. Добре. Тут можна відпочити. Ага.
У нас няма ніяких схем. У нас все нормально з поушенами. А, мы можем... Не, сюда. Полепшить своих чаликов. У нас так, у Варика... Блин. У Варика нам треба полепшить ягоны арбалет, вядома, тому что ён у нас арбалетчик. Хопа. Пасля у Кассандры... Кассандра. Вось я буду карыстацца ейнай спецыялізацыяй. Гэта вось абаронца. І вось гэта. Ага, у Соласа у яго спецыялізацыя дух, і таму мы выкарыстаем вось гэта. Всё. Клас. Клас. Давайте захаваюся. Я ж могу гачылук свой апрануць, пачакайце. Гачылук. Так, зараз будзе раз'ёб. Ну, клас. Дякуй. Так, блін, я пропустилася у чаті, знову. Так, хвилинку. До речі, мегапазерське файне питання. Я не зауважила, але сапраўды у беларускай мове жа ёсць фемінітывы, яны натуральныя і па дэфолце, таму дзіўна. Ну, я подумала, што сапраўды ва ўкраінскай, мабыць, няма. Тэлефон з 50 до 90, гэта файна, гэта кайфы, гэта клас. Але у нас хто як не піша... Стример Китя? Блин, ну стример Китя. Гэта сапраўды, гэта бы стример Котка. Все. Цяпер я стример Котка. Добра. Ну, у беларускай мове, мне здаецца, з гэтым прасцей, таму што у нас спрадвечная форма фемінітываў, кшталту з фармантам К, суфіксам. Вось, таму у нас стримерка, доктарка, все вельмі проста. Редактарка. Ёсць іншыя, канешне, суфіксы, якія ўтвараюць фемінітывы, але вось гэта суперпапулярны. Эльфійскі корань. Добра, нам куды зараз ісці? Тут нейкі ёсць квест, давайте... Ага. А шо тут? Ну давай. О, глядзіце, які від. Які краявід, матка боска, ну. У нас учительки Йо, потом новый правопис с феминитивами, теперь офіційний ЗМІ у фемінітиву, просто незвычна іх за як правильно. Ну, слухай, гэта насамрэч, па-першае, што у медыа фемінітывы гэта супер класна, вось, і гэта нармальна. Нармальна, што існуюць некалькі варыянтаў, калі няма афіцыйнай нейкай нормы, і ці яна яшчэ не
не настаялася, так бы мовіць, не ўвайшла цалкам у ўзус, гэта нармальна, што ёсць шмат варыянтаў. Гэта тое, як працуе мова ў прынцыпе. What made the mages come here of all places? Кшталту гэта, канешне, як карыстальніку можа быць нязручна і дзіўна і нязвыкла, але гэта тое, як працуюць усе моўныя працэсы, вось. І з часам гэта, канешне, залежыць, па-рознаму бывае, але з часам яно ўсё устаканіцца дакладна. Таму што мова гэта такі самарэгулюючая штука. У залежнасці ад таго, як будзе зручна ўсім карыстальнікам, ўсё будзе там працаваць менавіта такім чынам. Добра, паходзі нам туды. Кшталту, у беларускай мове таксама ёсць, напрыклад, для некаторых неалагізмаў шмат варыянтаў. У нас, напрыклад, 4 варыянты, як назваць тое, ну, праграму на тэлефоне. У нас ёсць аплікацыя, прыкладанне, праграма і... Божухна. Яшчэ 4-ы варыянт, я забываюся ўвесь час. Аплікацыя, праграма, прыкладанне і... Блін. Карацей, іх 4 даклад. Дадатак. Дзякуй вялікі Хедхампер. Дадатак. То бок, кожнае з гэтых слоў, яно ўтворанае рознымі спосабамі ад розных слоў, але яно, у прынцыпе, азначае адно і тое ж. То бок, аплікацыя — гэта калька з англійскага і з польскага application, аплікацыя. Потым дадатак — гэта, таксама, напэўна, калька, але вось, ну, там трансляцыя, тут калька, пасля праграма — гэта проста ўжо перанос звычайнай лексікі з кампухтара, і прыкладанне — гэта калька з расейскай мовы. І кожны кажа, як прыйдзецца. І я разумею, што вось мне нязручна, тое, што столькі варыянтаў, і хз, які правільны. Всё, раснічка адклеілася, давайте я яе звольню сваё вока. Всё. Карацей, гэта нязручна, але гэта нармальна, што з часам большасць карыстальнікаў пачне карыстацца, ну, там, напрыклад, 3 варыянтамі, пасля 2 варыянтамі, пасля застанецца самы моцны, ну, альбо застануцца сінонімы. Тут, канешне, можа па-усялякаму быць. Ну, дык круто. Я вось сябе, я кажу, што я рэдактарка. Кайфы? That may be worth investigating. Тут нотатка, можна лут знайсці. Берем усё. Ну, таму што ён жа не манікюршчыца. Калі няма мускулятыву, то трэба прыдумляць. Ёсць жа і нейтральная лексіка. Напрыклад, у некаторых краінах, наадварот, увялі нейтральную лексіку. Напрыклад, не паліцыянт і паліцыянтка, а афіцэр паліцыі. Вось. І можна проста казаць майстар манікюру ці майстрыца манікюру. І тады не трэба нічога выдумляць. Mother Giselle cannot be far. О, так. Ну, карацей, у беларускай мове таксама вельмі шмат такіх працэсаў, але мне, насамрэч, за гэтым цікава назіраць, гэта ачмурэнна.
О! Добре. Ну, нам ввогуле не туди. Нам би на квест пайсці. Квест туди. Ідем на квест. Пасля разберемся. О! Тут мы нотуем, что у нас можно здобывать тут железом. Класс. Ну, тут бойка была, бачите? Ага, наш квест гэта расчысціць дороги. Inquisition forces. They're trying to protect the refugees. Так, Looks тут like they could use a hand. уцікачоў трэба абараніць. Каб людзі маглі да нас далучыцца пасля. Hold. We are not apostates. I do not think they care, Seeker. Мы кажам, што мы не адступнікі, але ім усё адно. О, не холеры ты, чал. Вау. Ляснуў, дык ляснуў. Be ready. More Ось, coming our way. а цяпер яшчэ храмоўнікі. Просто забіць усіх, я зразумела. Эй, не падыходь да мяне, адчапіся. Всё. Ага, яшчэ адзін застаўся. That's the end of it. Всё. Гатшимен пайшоў. Boy next door. Все, мы пакінулі, забілі тэрыторыю. Вось гэтая маці Жизель. Don't touch me, mother. Their magic is... Turn to noble purpose. The magic is surely no more evil than your blade. What? Hush, dear boy. Яна разумная жанчына. Mother Giselle? Ля. I am. And you must be the one they are calling the Herald of Andraste. Ось яна каже, ти мусиш бути тим, кого називають божехне. Карті святим. Все, я забилася на всі слова. Навошта, блін. Гэта так дзіўна, вось для мяне гэта тое самае, што называць барадатая жанчына ці там жанчына з яйкамі. Гэта, вось, для мяне гэта адно і тое ж. Ну, кшталту, блін, ну, это так дзіўна. Геральтам, добра. Літаральна. Так, я згодная. Ну, кшталту, блін, гэта так тупо.
У професії нема гендера. У одіння нема гендера, бля. Люди придумляють хуету нейку, щиро кажучи. Пробачте, я не можу з гэтага. Робять своє життя поганим і іншим жити не дають. Матка боска. О. 4. То бок у нас. Ти не супроть магії? Не супроть атрымліваецца. What you said to that soldier. We do not teach that magic is evil. We teach that pride is evil. Яна... And does not corrupt only me. Pride, гэта файна! But I did not ask you to come simply to debate with me. Then why am I here? I know of the Chantry's announcement, and I am familiar with those behind it. I won't lie to you. Some of them are grandstanding, hoping to increase their chances of becoming the new divine. Some are simply terrified. So many good people, senselessly taken from us. Ох. Блін, знову. Поїхали. 6. О, ми говно. Ми злий чоловік. Кунари. Ми... Вітаю, могильщик, вітаю, Люцфел, вітанки. О, вітанки Лепсі. Ой. Бем. Дякую, дякую. Сьогодні драгоуторок же ж. Молоточок! Молоточок прийшов. Все, поводьте себе файно в чаті, молоток прийшов. Каб ён не видавав гуки незадоволеності. Як ваш стрім? Малявали чогось ці у Darkest Dungeon гуляли? Я не бачила, що ви там робите. О, молоточок видав гуки незадоволеності. Ти максимально незадоволений? Ці так. Трошечки. Так, так. Напевно, засталася я і Шаграель. Ми саме тривали сьогодні. Дайте погляджу. Хто у нас сьогодні? Да, так, я бачу, у нас є Шаграель зараз. Справді. Дякую, що завітали до мене. Дякую. Локі з'явився. Треба буде його зарейдити. Максимальна незадоволеність, напевно. Блін, ну ми відказуємо капець. Клас. Ну я хутко скончу вже, тоді завітаємо до його. Сподіваюся, його не технічний стрім, і він хутко не скончить. They have heard only frightful tales of you. Give them something else to believe. І вона нам каже, що нам треба дати щось їм, каб, ну, коротше, нейкі позитивний образ створити, тому що про нас чули тільки погане. Треба зробити нешта файне. Ну, гэта правда. Правильная стратка. Чого? Блін, ну... Дивний скандал. Я розумію, ну, блін. Let me put it this way. You needn't convince them all.
You just need some of them to doubt. The power is the unified voice. Take that from them and you receive the time you need. Добре, давайте подякуємо It's good of їй. you to do this. I honestly don't know if you've been touched by fate or sent to help us, but I hope. Hope is what we need now. The people will listen to your rallying call as they will listen to no other. You could build the Inquisition into a force that will deliver us or destroy us. I will go to Haven and provide Sister Leliana the names of those in the Chantry who will be amenable to a gathering. It is not much, but I will do whatever I can. Так, але што ў гэтым паганага кшталту? Кажу, у адзення і мейку няма гендеру. Ну, кшталту ёсць... Bale is coordinating the Inquisition's efforts in the area. Некаторыя сацыяльныя маркеры, але гэта, ну, кшталту... So what? Ну, і што? Ну, адзеўся мужчына у жаночае адзенне. Тое, што у кагосьці з гэтым праблемы, ну, гэта сумна. Кшталту... Якая розніца? Чалавек апранаецца ў тое, што хоча. Калі у кагосьці з гэтым праблемы і хоча хтосьці яго праз гэта звольніць, ну гэта, канешне, гамон абсалютны. Кшталту табе няма чаго ў жыцці рабіць, чым шукаць чыісьці фоткі, дакалупвацца да іх і... А? Блін, трэба будзе больш буйным чат зрабіць, бо я нічога не бачу. Ну, так. Мне гэты мейк падабаецца, просто ён, вось, шчыра, ён на камеры, вось, калі паказаць, нават... Я вось бачу сябе зараз у камеры, ён на камеры выглядае прышпільна, ну, кшталту, у мяне вось такія выразныя рысы на твары, вельмі тэатральна, але ў жыцці... Ах, жесть! Вы бачылі мяне ў жыцці. Я магу ў твітары запосціць пасля фотку, як гэта ўсё выглядае вось больш пры звычайным святле, таму што вось у мяне зараз яшчэ і святло такое студыйнае. Вось тут асвятленне, вось тут асвятленне, там асвятленне. Калі на гэта глядзець у звычайным асвятленні і зблізу, жесть! Гэта капец. Яно... Трошки страшно выглядае. Але для стрымоў, канешне, для відосікаў, для фото топава. Так, так, я таксама подумала. Насамрэч, мне здаецца, гэта вось, ведаеце, такі выраз ёсць адносна мужчынаў. Вось вы зараз не крыўдуйце, я просто мужчыны у чаце не крыўдуйце, і гэта просто выраз. Я перевожу дзеля прыклада як small pp energy, ну кшталту энергія маленькага гыка у тым сэнсе, што, блін, ты вось гэтая дзяўчына настолькі яна не упэўненая у кшталту, не упэўненая сабе, што яе чапляе той факт, што нейкі іншы чалавек апрануўся ў фемінны строй. І калі гэты чалавек нікога не крыўдзіў у гэтым строі, вось ні на кога не нападаў, нікога не чапляўся актыўна, чым праблема?
наколькі трэба быць не гэта вось ведаеце як праблема в прынцыпе у гэтым праблема ўсіх людзей напэўна якія бачаць там не ведаю мужчынаў з нафарбаванымі пазногцямі і для іх гэта ўсё праблема сусвет парушыўся блин капец гэта просто пафарбаваныя пазногці гэта трэба наколькі быць неўпэўненым ва ўласным адчуванні свайго гендеру і сябе як асобы каб гэта лічыць канцом сусвету ну просто лол што Что там у чаце адбываецца, блин. Давайте я сабе буйней просто зраблю вакенца з чатам, бо я нічога зараз не бачу. Яно ў мяне меншае, чым звычайна. Каб я яго паменшыла дзеля таго, каб у мяне было больш стрымлапсу, але гэта, напэўна, благая была ідэя. Зараз я сабе павялічу. О, бабку ўсё бачыць. О, як файна стала. Ух. Заживем. Пиздец. Навошта? Транс. Твич паспрабавала залочыць слово транс. Блин. Твич, алло, ты што, Илон Маск? І гэта для Илона Маска гэта руганіна. Гэта просто тэрміналогія, лол. Ну, я разумею, што калі першы раз бачыш пазногці нафарбаваную мужчыну, і калі ты жывеш у патрыархальным грамадстве, дзе вельмі жорстка прапісаныя гендерныя нормы і формы паводзінаў, то, канешне, гэта можа шакаваць. Але, ну, кшталту важна просто разумець, што насамрэч у адзення і касметоса няма гендеру. Гэта тое, што прыдумала грамадства. І таму, ну, нельга казаць, што ось прырода, мужчыны не мусяць фарбаваць пазногці. Блін, у прыродзе няма фарбаваных пазногцяў, таму іх можа фарбаваць усе, хто заўгодна. Вось і ўсё. Усё, насамрэч, гэта сацыяльныя канструкты. І вось і ўсё. Проста трэба да гэтага ставіцца прасцей. Я пакуль не планавала, я пыталася наконт калаба стрыма, але я нешта трошки згарэла на працы, вось. Я пакуль нічога не планую, я пакуль сяжу і думаю, ці хопіць у мяне эмоцыі на тое, каб нешта ладзіць. Калі я прапаноўвала, у мяне былі сілы, потым у мяне быў вельмі цяжкі працоўны дзень, і зараз я не ўпэўненая, што я яшчэ хачу на сябе нейкія арганізатарскія штукі браць, хаця не гледзячы на тое, што гэта ўсё весела і файна, але я нешта зараз не ў рэсурсе. Все, ну тады мяне забаняць ужо, все. Я цалкам разумею, я не тое, каб я нарадзілася у супер прашаранай нейкай прагрэсіўнай сям'і, не ў прагрэсіўным нейкім асяроддзі. Для мяне некаторыя рэчы таксама былі шокам. Але ў гэтым є сэнс развіцця нас як грамадства, тое, што ты пачынаеш сябе, ты пачынаеш ставіцца больш крытычна да таго, чаму цябе вучыла грамадства кшталту, што аказваецца, што, напрыклад, там у мужчыны могуць мець пазногцікі, што жанчыне не абавязкова нараджаць дзяцей, каб быць шчаслівай, і ўвогуле яна можа іх не хацець, што няма жаночай мужчынскай працы, што ўсё не настолькі чорнае і белае, як гэтаму нас вучылі. Таму гэта нават цікава. Чакаюць, блін. Ну я напишу ў чаце, што я пакуль што гэта. Я пакуль што картоплечка, якой трэба даць адпачыць. Я пакуль што трошки не ў стане.
займатися серйозними речами. Так, мне треба погутарить з полковником нейким. Корпорал, гэта полковник же ж. Вось, дарэчы, мы зараз з вами знаходзімся ў Рэдкліфе. Гэта... Ну, ён не падобны на Рэдкліф з першай часткі, але гэта Рэдкліф з першай часткі, хех. 10 гадоў... Праз 10 гадоў і праз... пасля вайны. Першая вялізная лакацыя, якую мы сустракаем у гульні. Дарэчы. Адна з найвелікшых, мне здаецца. Тут, канешне, панатыкалі ўсяго. Галоўнае не ісці па ўсіх квестах, таму што можна трошкі задушыцца. В тым сэнсе, што іх вельмі шмат. І ў гэту лакацыю яшчэ можна вяртацца, таму не мае сэнсу намагацца выканаць усё за адзін прысест. Можна проста чыліць. Так, што у нас па мапе? Ага. Квест у нас... Ось тут разрыв, дарэчы, можем на разрыв сходить. А, квест побач. Класс. Шепард. Блин. Шепард капитан. Не? Шепард командир. О. Колонел. А, корпорал, значится, гэта кто? Блин, яны падобныя. Ля, вы паглядзіце, які прэс у Самсона. Капздец. О, бачыце круг? Дарэчы, круг. Дзе магільшчык? Вось круг. Это круг Ліліяны. Яна карыстаецца крукамі. By the end of Hardin Hightown, almost every character is revealed as a spy or a traitor. Wait, you read my book? Солос читал. Everyone but Donnan turned out to be in disguise. Is that common? Are we still talking about books, or are you asking if everyone I know is a secret agent? Are there many tricksters in dwarven literature? A handful, but they're the exception. Mostly they're just honoring the ancestors. It's very dull stuff. Human literature. Now there's where you'll find the tricky, clever, really deceitful types. Curious. Not really. Dwarves write how they want things to be. Humans write to figure out how things are. Про літаратуру паразмаўлялі. Варык, дарэчы, напісаў кнігі пра вартавога Доніка, якога мы сустракаем у інквізіцыі. Напісаў цэлую серыю пра ягоныя прыгоды. Там дэтэктыўныя раманы. Такія. Капрал. А! Зразумела. Я не дуже шару за усялякую военную тэматыку вайсковую, таму я і пераблытала. Так бы мовіць, недастаткова у Call of Duty ганяла. О, вось. Вось капрал. Corporal Vale, thanks for your help. The Majors and Templars don't seem to care who gets caught in their war. The refugees here are in dire need of help. The war doesn't kill them. Cold or starvation will. Ага, нам треба допомогти нашим войскам, тому що у їх нема аніяких припасів. Now they're killing rebel mages.
along with any refugees they think are Mage sympathizers. Every Templar I've ever known has wanted to protect the common folk. These men defile their order's good name. What can you tell me about the rebel mages? The real rebels are up north in Redcliffe, dug in and taking care of their own. The ones out here are just apostates, locked up in the circles. А який третій Now Шепард? they've gone mad with power. The rebels in Redcliffe have washed their hands of them. I wish we could do the same. What other problems do these refugees face? We've got some injuries that go beyond stitches and Elfrid. I know healers are in short supply, but if you can find someone in Redcliffe to help us, it would save a lot of lives. А. You Окей. were concerned about refugees starving? Yes. Many of them brought food, but they expected to be home by now, or safe in a city. There's a hunter up the hill who has some ideas. Is there anything we can do to help people deal with the cold? I asked the Inquisition to send blankets. Ось нам зараз треба зайнятися провіантом і If you have ideas, talk to him across the road. What can you tell me about the man who's supposed to be getting і здобыть нам ще коніків. He lives on a farm to the west. Tough old fella. Ай, We haven't лічиться. heard of him. Best we can tell, he's holed up until the Mages and Templars are done killing each other. Farewell. And you as well. Нам зараз треба навести порядок. І коли ми виконуємо квести, щоб допомогти інквізиції, ми отримуємо power, то бок моц, поінти моці улади. Карацей, чим більше у нас впливу, ось, це поінти впливу, карацей. Чим більше у нас впливу, тим Hopefully the Inquisition can find some way to help these people. тим больш у нас магчымасцяў уплываць у прынцыпе на свет. Неверагодна, правда? Уплыў дапамагае уплываць, ну, тым не меней. Уплыў, яго можна атрымаць, калі выконваеш квесты. Вось тут, бачыце, вялізная лакацыя, і нам трэба пагойсаць па ўсіх вот гэтых квестах, якія ромбікамі адзначаны. Па клічнічках не абавязкова, мне здаецца, а вось па ромбіках гэта часткі сюжэта. Вось. Калі я не памыляюся, магу памыляцца. Я ўжо забылася, як гэта робіцца ўсё. І тут у нас вось такім сімвалам адзначаны разрывы, якія трэба закрыць. Вось гэта у нас Рэдкліф, дарэчы, сам. Так, там Шепард. Нам зараз трэба гэтыя поінты на тое, каб мы маглі адвандраваць у Вал-Руайо, то бок у сталіцу Арлея, каб сустрэцца там з царкоўнікамі, карацей, таму што нам вельмі істотна зараз павырашаць з царквой ці яны нас прымаюць, ці не прымаюць. Вось, дарэчы, адна з мільгульняў. The skull illuminates certain objects in the distance. I am not familiar Тут- with such magic. Of course, it had to Тут be a skull. можна лут знайсці такім чынам. О! Ну не лут, ты шукаеш кавалкі там нейкага люстра ці штосьці такое. Ці... Блін, я не памятаю, але гэта прышпільная нейкая штука, праўда, даволі бывае складана знайсці ўсе. Вось. Так, трэба знайсці вось кавалкі. Потым гэтыя кавалкі трэба на пэўнай лакацыі закідваць. Ну, гэта чыста дзеля лута і дзеля дадатковых поінтаў моцы, таму што чым больш ты даведваешся пра ўсялякія рэліквіі і ўсё такое, ты атрымліваеш моц.
So, set up camp or keep moving? 4, стоп, я подумала про Шепарда з Call of Duty, про Шепарда і з Mass Effect. Стоп, а хто 4-й тоді? Пам'ятаю, до конца ковида была фишка, что у магазах доебывались в костюмах, вы курите. А, у нас такая тема так само была. Ну, гэта адкрывачка людзей. Слухай, ну у цябе неяк на гэта дзіўная пазіцыя. У тым сэнсе, гэта ўсяго толькі мейкап на твары. Я разумею, што гэта нязвыкла, але ну гэта мейкап на твары, бліскучае валоссе. Окей. Чаму гэта цябе так напружвае? Half-Life Opposing Force? Блін, я не гуляла. Я ведаю, што гэта за гульня, але я не гуляла. Ось, бачите, ми здобули поінт упливу, тому що ми трошки більш території розвідали, і тепер у нас є додатковий вплив. Так, добре. І гэта кропкі з лагерам, ну вось гэтыя намёцікі, гэта, уласна кажучы, гэтыя нашы пункты фаст-трэвелу і месца, дзе мы можам абраць сваіх супарційцаў. Вось. Так. Добра, давайте до 11 дагуляем і пойдзем да Шаграэля ці да Локі. Спадзяюся, што Локі яшчэ ще дойдем. Так, третє, гэта третья з... Я вже забилась. Так, треба прогортати вушей. Ось так. З 5-го Silent Hill, во. Не, ну вядома. Я спадзяюся, што хутка вернецца электрычнасць і будзе файны інтэрнэцік. Дзякуй, што завітаў. О! Мапа. Помылися. Ох. Аж, ну, ведаеце, да вадзічкі захацелася. Зараз бы акунуцца ў вадаспадзік. І каб гэтыя брызгі ў твар. Давай. Класс. О, Фенік побег. Хі-хі-хі. Ось, я там чую, нейкая бойка адбываецца.
Телефон указали запах гары ў пад'ездзе. О, божухна. Пашанцавала, дык пашанцавала, канешне, жах. Вось зараз бачыце, вось гэтыя светлыя штукі, гэта шарды. Вось гэта, якія мы знайшлі, іх трэба будзе сабраць. Ну, калі захочацца. А не. Все, я побегла. І, напэўна, не трэба мне зараз звяртаць увагі на усялякія collectibles, таму што вось гэта штука collectibles, яна насамрэч дае досвед. Гэта не проста так. Не абы што, але тым не меней. Так, дзе? Дзе? The tower is impressive, even as a ruin. I wonder what dreams it might hold. Так, а дзе? Дзе? Дзе разрыв? Алло. А вось ён, тутака. Добра, пагналі на разрыв. Пагналі. Так, наступная хваля. Не чапай нас. Тут лайфхак ёсць, калі ты закрываеш разрыв, не забіўшы ўсіх пачвараў, ну вось прывідаў, напрыклад, то яны тых такім чынам можаш запаволіць і трошки пашкодзіць ім дадаткова здароўе. Галоўна, каб цябе ў гэты момант ніхто не чапаў. Не перарваў ніхто гэты працэс. Всё, level up. Як хутка мы рухаемся. Так, я забылася. Гэта робіцца вось так. У нас ужо 2 поінты ўплыву, здаецца. Всё. Якая моцная, крутая. Всё, плюс 1 уплыў, чыста за тое, што мы закрылі гэты разрыв. А, я ўспомніла, гэты ўплыў, ён гэта штука, якая, гэты поінты, яны не застаюцца, то бок ты іх скарыстаўся, яны зніклі, таму табе ўвесь час трэба штосьці рабіць, каб карыстацца вось, ну, гэтым уплывам. А ўплыў трэба на тое, каб разблакіраваць новыя мясцовасці, новыя місіі, вось. І так. Блін, я забываюся, як кіраваць. Трошки не звыкла з геймпаду. А вось мы на кагосьці нарваліся. О, не, бо хоць забілі козачку нейкую. Не. Я бачу там падняцца можна. Так, зараз. Як туды зайсці да гэтай вежы? Ага, бачу. Ось мы унутры. Цяпер трэба трапіць
туди. Ось нам тут ми отримаємо досвід. Це, до речі, кодекс яшчэ з першай часткі. Гэта аварская сага. Ну, па ходзе я тут усё паглядзела. І, да рэчы, ужо 11. Я абяцала, калі не вам, то сабе дакладна, што я да 11 буду стрыміць. Вось. Насамрэч, я б яшчэ больш пастрыміла, таму што я не стамілася, але у мне давіць на карацей, на галаву. У мяне тут ёсць шпількі, заколкі, яны ад іх 3 хвіліны до 5. Добра, пагналі. 3 хвіліны яшчэ пастрымлю гульню. Просто мне давяць гэтыя прышпілкі на галаву, і яна ўжо баліць, таму я не буду сябе мучыць абожухна. І трэба паціху ўсё. Пакуль галава не стала балець асабліва дужа ад гэтых прышпілак. Трэба будзе здабыць конікаў, канешне, а то пешшу хадзіць не для гэтага наша ружа цвіла. Спакуситель ты, хедхампер. На додатковый час на стрим. Ага. Вось я якраз знову пагляджу гэты чэрап. Блин, я усе гэтыя чэрапы, усе гэтыя кавалачкі, якія у ім можна паглядзець, і гэта ўсё сабрала ну, вось калі праходзіла. Я гэта ўсё зачысціла. Мне было цікава. Я люблю драгонагу. І я перфекцыяністка ў гэтым сэнсе. Я зачысціла абсалютна ўсё. Усё бачыла, усё знайшла. Як вы там падняліся? 1 хвіліна. Все, пасля выганяеце, так? Хоба. Блин, туды атрымліваецца вяртацца прыйдзецца за гэтымі кавалкамі. Оп. Ось там бойка я бачу. Оп. Hello. Божухна, я спужалася, гэта працуе як скрымер. Блин, я спужалася. Блин, гэта праз тое, што гэта драгонага, я забылася, што мы гуляем у інквізіцыю. Вы напужалі дзеда. Капец, я реально, я зараз такая напужаная. Все, могильщик, ты задоволены? Бачиш, у нас есть теперь хоррор-элемент. У меня так сердце грукає. Ось я там у хоррорі не гуляю. Бачите, як мяне просто спужать? 1, 2, и я уже все, я готовая.
Козочки, ні, Mages козочки. and Templars and innocent people caught in the middle. Some things never change. Угу. Ой. Страх. Жах. Капець. Ага, ми знайшли декоративні каменчики. Ось, можна розрив закрити. Зачинити. Не чапай, не чапай, не чапай, не чапай, не чапай. Найс. Ізі. Все, ми ще... Ось, у нас плюс ще поінт. О, я накажу, що... You're saying the Templars attacked your husband? Ось ми можемо зараз їй допомогти. І Яна долучиться до нас до Інквізиції. Ось ми можемо знайти перстенок єйного мужа, які забрали у його храмовники. Ось, і Яна пасля, каб адпомсціць за свайго мужа, Яна долучится до Инквизиции. Ось, чертежик. Все, развели меня на погуляцьки, все, треба завершаться. Бо у меня, правда, голова уже болить. Я хочу погуляти щиро яшчэ, тому що мені зараз файна ідея. Мені цікаво. Я давно не гуляла гэту гульню. Я люблю Драгонагу, тому мне кайфово, але треба дзеля самой сябе спыніцца пакуль што. Так, галаву трэба берагчы. Яна ў мяне адна, і я ў яе. Яшчэ я ёй думаю і за гэта атрымліваю грошы, таму сапраўды вельмі важны інструмент. Гэтае галоўнае меню, блін. Вельмі класна пагулялі. Мне вельмі спадабалася. Дзякуй вялікі за тое, што накідалі лапак на вяртанне Драгаўторака. Для мяне было задавальненне вярнуцца да серыі гульняў, якую я дуже люблю. Задавальненне было знову пагуляцца так з мейкапам, хаця, канешне, гэта жэсць. Як я гэта зараз буду змываць, гэта абсалютна асобная гісторыя, гэта будзе трэш. Вось. Але я вельмі радая, што мы пагулялі ў Драгонагу, і я пакуль што мне вельмі хочацца працягваць. Я не буду вам казаць і абяцаць, што мы допройдзем гульню да канца, таму што гэта вельмі вялікая гульня, і мне можа надакучыць. Тым больш, што я ў яе ўжо гуляла, і мне не так цікава. Яна не настолькі варыятыўная, наколькі Origins, таму, напэўна, рэзон не такі, матывацыя не такая вялізная, але ўсё адно цікава. Я спадзяюся, што мы з вамі яшчэ пабавім даволі шмат часу ў гэтыя цудоўныя гульні разам. Ну, слухай, другая мне не падабаецца. Шчыра, яна для мяне занадта сумная. Я яе прайшла двойчы, і мне гэта хапіла. Я душуся, калі думаю пра яе. Трэцюю я люблю значна больш. Тут шмат цікавага, я шмат чаго не бачыла ў ёй. Я яе прайшла на 100%, але пры гэтым я, напрыклад, не рамансіла некаторых персанажаў, я не... Ну, вось я не бачыла іхнія сюжэтныя веткі. Я, напрыклад, паводзіла сябе як вельмі добрая, файная дзяўчынка, таму я не бачыла, што будзе, калі ты будзеш паводзіць сябе па-іншаму. Ну, кшталту контент, які мне цікава, а вось і гэта мяне пакуль што матывуе. А вось у другой частцы яна занадта проста сумная і нецікавая. Вось.
Ну, слухай, у тебе они были, вядома, персону дзень зараз, тому, вядома, зразумела, што ты глядзеў у фоне. Цалкам разумею. І дзякуй вялікі, што нават што адным бочкам паглядываў. Так. Теперь давайте я пойду, сподіваюся, жду до Локи. О, Локі ёсць, цудоўна. Тады дзякуй вам вялікі яшчэ раз за тое, што завіталі на гэты стрым. Дзякуй вялікі ўсім, хто закідваў лапкі на вяртанне драгаўторака ва ўсёй красе. І дабранач, мае даражэнькія, салодзенькіх вам сненняў. Я спадзяюся, так, пачакайце, паглядзі на свой графік. Так, мы дакладна з вами сустрэнемся ў наступны аўторак з Dragon Age, Інквізіцыя. Магчыма, мы яшчэ з вами сустрэнемся дагэтуль, але я не ўпэўненая і абяцаць не буду, таму дакладна сустрэнемся з вами праз тыдзень. А цяпер пакулечкі і скоквайце ў скрыначку кацяняткі, мы бяжым да спадара Локі. Пакуль.